Так, ну что, всем вітанки-привітанки. Ми зараз протягуємо же, протягуємо. Death Stranding, ось. Где мы тут спинились. Я пам'ятаю, я на гэту миссию хотела з'ездить. Но спочатку я хочу з'ездить, поглядеть, повернули ли мне мои гэтые ресурсики. Так, ну что, мы повернулись. Так, капец. Интерфейс. Тыц. Так, ну, вот так, наприклад. Хай буде. Тыц. Так, где ж? Иди. Ну, пробачьте. Ну, ось такой. Ось такой ось. Так. Так, мы повернулись. Снова у меня, блин, все слетело. Пробачьте. Под всем я маю на увазі назва стрима і категорія. Все. Зараз хоч і буде, мабуть, дренна якость, но зато стрим більше не буде вилітати. Ось. Як-то так. Тиць. Да ні. Так, зараз на секундочку дойду. Угу, все. Все. Так. Отсюда нам больше ничего не треба. Сподіваюсь. О, кто-то повернул мои металлы. Дякую. Только 1000. На жаль.
хай будзе. Так, секундочку. Тыц. Угу. Так, что у нас по материалам? Угу. Окей, ничего. А насамрэч, я думаю, трэба бы пайсці тут на боссаў, просто каб хоць іх забіць хоць один раз. Каб была гэтая галочка, што вось я забіла боссаў. Ну, львоў двух тут. Тут гэты спрэй ўсё яшчэ ляжыць. Бачу. Зараз сюда 1000 закину металла. Ой, отсюда и пойдем. Вось тут весь поднимемся. Хай, зорка. Як справа. Ой, пробачте. Віншую. Яшчэ экзамены будуць? О, все. Свободный человек. Калі марафон будзе стримерскі. Сёння ночью. О, ну якраз тады гэта. Як гэта? Ты можешь запуститься, я могу тебе зарейдить, потому что я якраз до вечера, зараз я только пачала, то бок яшчэ гадзінкі 3 дакладна буду стрыміць. Вось. Мае справы нармалёва. Вось, гуляемся. Ну, сюда бы, конечно, лесенку было бы добро. Но я не взяла с собой лесенку.
знижку? Віншую. Нет! Так, зараз бэйбіка трэба супакоіць. Мы ўжо яго назвалі або яе. Гэта Лу. Всё. Ну, так, чуть не ляснулись вот сюда. Нет, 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 нет. Хапайся, хапайся. Так, і як нам з гэтага вылазіць? Ну, вось тут давайте. Угу. Тынь. Купалі ўжо святкавала, не святкавала, як? Увогуле. Ноч прайшла. Або ты сёння, то бок ты ўсю ноч рыхтавалась і толькі сёння гэта... выдохнула вась. Угу. Ну так, я ведаю, што ў Сулах яшчэ, мабыць, сёння нават будзе. Ну, ой. Ну, можна просто самой сабе свята зладзіць. Напрыклад, музыка вось зараз выйшла, прям купайская ад дзяўчынак. Ну, ад гурта Ночы і ад Івы Саціва. Ну, гэта з таго, што я слухаю. Слухала. Все, я не проехала. Угу. Ну, спадзяюсь, што ўсё зробіш і ўсё добра будзе.
Contaminating sewage. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Hey, tough. What? I mean, thanks, Sam. You're an Good work. New order. А где моя зорочка? Где моя зорочка? Не ты зорка, ты і так заўсёды тут. Зняць тикток у форме. Да я ведаю, что тут я маю на увазе, мне павінны былі даць зорачку, а мне не далі. За мае гэтыя. За мой труд шчырый. А, так, пытанне, мы пойдзем на боссаў або не пойдзем? Это добрае пытанне. Ну, что сказать. Усё, не будзе тиктоку. А, то бок до 9-го вы были міліцыянтамі. Ну, добрый факт з біяграфіі, так скажу. Storing vehicle. Зорка, не рассказывай ему, скажи, что сегодня вечером на своем стриме распавядзеш уначы. І хай Люсі чакае. Have a pleasant journey. Стрыма. Во. Так. Я тут забыла вось ботика выслать. Выслать. Так, а да былой не пойдзеш? Капец, Люси, что ты даровать не умеешь? Ну, камон. Люди змениваются. Вось ты сам, напрыклад. Ніколі не было такого, что вось тебе не падабаецца одна ежа, а тут вдруг ты паспрабаваў і такой смачна.
О, тут пошвари. Цікаво. Що вони тут роблять? Не, ну это не справа. Я же там унизе будовала. Где мои унизе? Ну ладно. That's okay. Inside. Капец. Капец. Калі быў апошні сейф. Калі ён быў? 5 хвилин тому. Ладно. Мы живем з наступствами наших деяний. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons secured. All weapons А ready. дякую, Вовка. Eyes on. Зараз Cargo verified. поп'ю. Keep on keeping on. Delivering cargo. Delivery complete. Displaying performance evaluation. Thank you for your good work. New order. Thank you for your continued. I say, I don't know what I did to deserve such kindness. Thank you for your contribution.
До речі, а тут же флешка була. Угу. Полезли за флешкою. Ну, спочатку... Так. Ладно, давайте спочатку сходимо за флешкою. Я не ведаю, як туди потрапити. Но ми потрапили. Weapons restrictions lifted. Ну ты ж залез. There we go. Угу. Beginning scan. Scan the bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome. Тин. Тин. О, для Фреджел. Флешка была. Thank you for your contribution. A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. The stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. One more thing, Sam. For this run, you'll be transporting an antimatter bomb. A Bridges paleontologist working on a dig says he needs it.
Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives, but in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. Ай, карацей, мы зараз пойдзем да геолагу, які даследуюць супер там дрэўнія рэчы і кратары вось ад гэтых пачвар. І кажись, яны знайшлі гэтую, господи, вось у дыназаўраў, як іх фосілс, господи. Я не памятаю ні на ніякай мове, як гэта будзе. Гэтыя не астанкі, а іменно ўжо зацвярдзелыя дрэўнія іх часткі. Вось, толькі яны знайшлі не дыназаўраў, а пляжа. Астанкі і ад малюскаў. Вось, з пляжа. Скамянеласці, вось, так, дзякую, Дзюся. Sam, I'm sure you haven't forgotten, but you need to be extremely careful with that antimatter bomb, especially when transporting it by a carrier or vehicle. Any irregularities should trigger an alarm. Don't ignore it. Так, ну у нас тут гэтая бомба з антыматэрыі зараз. Мы будзем яе тут пераносіць. І насамрэч я бы яе палажыла, напрыклад, на матацыкл. Увогуле тут на матацыкле, мне падаецца, было б цудоўна. Но, на жаль, я не магу скрафціць матацыкл тут, на гэтым месцы. Гаража тут няма. Так што а мне гэта трэба, ну ладно. Так што мы яе тады пакуль вось так вось загрузім. Ну тады астатнія таксама загрузім. Што там нам? Ой, дарэчы, мне боты новыя трэба. Вось, хай будуць. Так. Ой, і вось гэта мне трэба. Ну, вельмі трэба. Так, тут все мне. Так. І, карацей, мы зараз геолагу будзем штосьці дастаўляць і палеантолагу таксама штосьці будзем дастаўляць. Вось так вось. Ну що, пойдем. А вось мне цікава, дарэчы, магу ли я з тележкай вось па гэтым лётаць? О, або, дарэчы, зараз паедзем у гэтым. У грузовіку. Нават поедем у грузовіку. Зря я тут это ўсё. Ну ладно, не поедем. Там пачвары. Ну, паспрабуем на грузовіку, калі не атрымаецца, то план сёння сустрэць боссаў, мабыць, будзе ажыццёўлён. Так.
Просто насамрэч гэта будзе крута забіць боссаў, таму што тады пачвары сыдуць з гэтай зоны. І у тэорыі... Так, куды мне першай трэба ісці? Мне, па-першае, трэба сюды трапіць. Не... До геолога. Так? Так. Що? Якое пашкодження вібрації? Ніякої вібрації тут не було. Ладно, поедем на ровері. Та я нічого не зробила навіть. Та якое божухне пошкодження. Okay. Ладно. Идем по старому плану, тогда выгружаемся. Так, тыц. Это что за разговор? Это что, на том боку гор? Это намек, что тут зараз будет что-то дрэнное. На самом деле, я бы тут проехала бы и на этом, и на грузовике, но так як просто ён тут наезжая на камень и все, и бомба такая вибрация, я зараз взорвусь, то это вельмі небяспечна. Мне страшно. Потому что гэтыя камні, яны як гэта. Капец, я зайшла, конечно. Як стрельба, карацей. Калі-небудзь, так яна і выстрэліць з табок. Рано ці позна гэтыя каменюкі мяне ўсё ж таки задавіць, магчыма.
А, я не могу их выдавать, походу нет. Угу. Капец. Нарэшце, у любой момент зараз можа выбухнуць бомба, таму што гэты снег, ён раз'еў зараз кантэйнер, у якім яна ляжыць. Так што ад малейшага чиха яна зараз можа выбухнуць. Вось. Вось такія вось навіны. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Блін, бомба не йому. Чому бомба не тебе? Sam Bridges. I was worried you might not get here in time, but then I've done nothing but worry of late. I've been haunted by those visions you Doom sufferers see. That end-of-day stuff? I put the nightmares down to fatigue. Possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we got it before the suicidal stage. Dying's not an option. My research is nowhere near complete. It's not just my life you're saving here. It's my life's work. I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you really are good at what you do, huh? Thank you. Яму медыцынскія яшчэ і прэпараты, таму што і у яго хіральная хвароба пачала гэта выяўляцца. Ён пачаў немного там сыходзіць з ума, яму там дрэнныя сны, якія звычайна вось сняцца людзям з Думс, здольнасцямі, то бок галоўнаму герою Сэму, ну мы бачылі ўжо гэтыя жахі. Новый лор. And just like that, I'm part of the UCA, with access to a treasure trove of historical research materials. Studying this fossil beach should be a good deal easier now, assuming I can prove once and for all that that's what it is. Honestly, though, I'm just excited I can finally share these findings with everyone. Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? Evidence of an ancient Death Stranding. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. This stratum is proof of that. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? Теперь у нас есть We believe подтверждение this is the source of the Chiralian readings. In the distant past, того, что Хиралия исновал frictional 65 melting миллионов along годов fault тому. lines, producing layers of what is known as pseudotaculite. We call these layers fossil earthquakes. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach. The presence of corellium in this of all strata cannot be a mere coincidence. It strongly suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous-Paleogene extinction event. And not just then. The chiral network has recovered data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding to other extinction events too. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. You've furthered our individual research projects,
and ensure that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains. But this is only the beginning. See this through, Sam, and there's no telling what we might learn. Ой, карацей, зараз мы атрымалі гэтыя дадзеныя ад вось гэтага чувака, геолага, і карацей усе вялікія вымірання на зямлі сопровождались таксама вось гэтым дэфстрэндзінгам, то бок выхадам смерці, выміранні юрскага перыяду і іншых. Вось. Ну, ён там много пра скам'янеласці гаварыў, то як яны гэта ўсё высветлілі, і вось гэтае вось. І што гэта типа вельмі важна для нашага разумення і дэфстрэндзінгу, і вось гэтага вось усяго. Так, давайте-ка... Угу. Адрамантуем бомбу антыматэрыі. Вось так яна рамантуецца, калі хто не ведаў, вельмі проста. Што не хопіць, яшчэ адзін трэба. О май гад. Не, уже третий я не буду крафтить тут. Так. Thank you for your contribution. Thank you, Sam. Weapons restrictions lifted. Это так на будущее. Так, чому ти гэта вось так не хочеш повесить, а? Construction complete.
О, ён там прям у гэтым усім. Угу. Бачу. Хе-хе-хе. Ладно, не хе-хе-хе. Но все равно приемно будет. Мне только отсюда сюда дойти. Ну там подшвары, ну ладно. Жить будем. Магчыма. Construction complete. Не, почекайте. А, угу, показалось. О, вось гэта ён гаварыў пра гэты дрэўні кратар, якой ён знайшоў. Ну, яны знайшлі. Тут прям палеантолог пасяліўся. Ну, тады пакуль у нас музычка. А, блин, яна не грае. Я думала пачытаць зараз, пакуль у нас музычка. Ладно, так, прачытаем. Даражэнькі Сэм, дзякуючы сябе я ўжо ўсё здароў. Ну, сімптомы дрэнныя. Галаўныя болі, кружыцца галава, бяссонніца. Я спачатку хвалявалася, што гэта проста з-за маёй ізаляцыі ў бункеры і з-за таго, што за інтэнсіўных даследаваннях маіх у мінулы год. Но калі пачаліся кашмары ўначы, то ўсё стала зусім дрэнна. Я пабачыў канец свету, партал на пляж, які адчыняюцца, і біці, якія адтуль проста льюцца ракой тысячамі. Я нікуды не мог бегчы, і ў мяне было часу. Яны пачалі нас забіраць адзін за адным. А потым пачаліся войдауты, выбухі. Усё велічэй і велічэй. Велізарней і велізарней. Пакуль адзін масіўны або некалькі масіўных яны ўвесь свет забралі. І пуф, усё знішчылася. Калі я распавёў Хартману пра гэта, прабачце.
Прабачце, я тут. Я тут. Так. Калі я распавёў Хартману пра гэта, то што здарылася? Ён параўніў гэта з видениями людзей з Думс. Гэта дзіўна, дарэчы. Зорка, прабач, я пабачыла твоё пытанне. Зорка, ты яшчэ тут? Насчёт 17-го года. Вітаю, Мэндрейк. Навошта цябе? Прабач. Канешне. Адказваю пытаннем на пытанне, ну вось. І зараз у нас ёсць доказы таго, што Хералі існаваў мільёны гадоў таму, то бок гэта не новы дадатак да нашага свету. Ва ўсялякім выпадку гэта праблема для наступнага дня. Важная рэч у тым, што я проклят, што я вылікаваны, і ўсё дзякуючы табе. Дзякую за тое, што даставіў боты і зімовы одзяг Дэдмана. На спажытак. Робаінжынерка. А што сёння купалі? Учора было. Уначы з учора на сёння. Вось. Гэта калі па-паганскі. Вось. Таму што па-паганскі купалі гэта калі самы длинный, карацей, сонцастаянне. Вось. А па іншым ужо рэлігіям там у іншыя дні будзе. Сам я павінна тебе прызнацца, мяне тут няма, і я ніколі тут не была. Маё дзіцё, гэта ўсё хлусня. Калі ты гаварыў з маёй галаграмай, все гэтыя разы ты уяўляў, што я была у бункеры, куды ты прыйшоў, так? Но ты ніколі мяне не бачыў. І все гэтыя перапіскі, які ты атрымліваў, яны былі напісаны ШІ, сканструіраваным на выснове маіх архівных дадзеных. У тебя не было... Ты не думаў аб таком, не так ли? Думаў, што я жыва і ўсё добра? У якімсьці сэнсе я жыва. Улічваючы, што я нічога, акрамя адзінак і нулі. Я не магу памярэць. Пакуль генератор, якой ты мне прынёс, будзе працаваць. Спадзяюсь, што я знайшла шлях, каб перажыць стрэндзінг. Не, насправді. Я ўсё яшчэ жыва і ўсё яшчэ чакаю, калі ты прыйдзеш з яшчэ адной дастаўкай для маленькай і для мяне. Пабачымся, стары сябар. Заходзь, карацей. Важлі. А мы хто, погань ці іншае? Я насамрэч ні да якога сябе не адношу, таму я магу віншаваць усё. Проста як звонку назіральнік. Так ли важны людзі? Ты не мог прайсці міма, не так ли?
Ну, давай я тебе яшчэ на вушы па вушам паезджу. Я распавядала тебе раней пра сіндром дронаў і залежнасці ад даставак, не так ли? Высвятляецца, што ёсць яшчэ адна цікавая тэорыя, і абодве могуць быць рэакцыямі супраць магчымасці сінгулярнасці. Людзі не хочуць спыняцца быць людзьмі. І Death Stranding гэта была апошняя спроба чалавечства, каб захаваць сваё пачуццё сябе. Якімсьці чынам мы яго выклінкалі, таму што мы не маглі смірыцца з думкай аб тым, што мы страчваем нашу ідэнтычнасць. Ёсць у гэтым сэнс, не так ли? У людзей ёсць пляжы, і людзі становяцца біці прывідамі. Людзі учыняюць выбухі, войдаўты. І ўсё павяртаецца да нас. Мы паміраем, відавочна, но мы хоць паміраем з выбухам, не проста, не моўчкі. Магчыма, наш наступны крок павінен быць паспрабаваць зрабіць сінгулярнасць насправдзе, зрабіць сінгулярнасць рэальнай, пазбавіцца ад нас всех назаўсёды. Ну, я так не думаю, ведаеш, гэта проста думкі ўслых, но інадзі я амаль бачу логіку ў гэтым. Як мы выміраем чалавека? У чым кошт у змаганні за тое, каб залішыць нас на гэтай планеце? Не занадта ли гэта ўсё? Я не магу не думаць аб гэтым. І гавару табе, я ненавіджу... Мне бы было жудасна памерці і павярнуцца прывідам. І тут камусьці штосьці дрэннае рабіць. Лепей увогуле знішчыцца поўнасцю. Ты не так не думаеш сам? Зноў сайт-квест кіберпанка. Твой партнёр Джей. Аднойчы мы будзем ляцець праз хмары, як гэтыя... Божухна, я забыла, ігл. Птушка, якая на флаге амерыканскам, або на гербе, не ведаю. Арол, як арлы калісьці. Но мамы, Сэм, няма такой рэчы, як немагчымая праца для цябе, не так ли? Гаворачы аб немагчымасцях, спадзяюсь, спадзяюсь, цяпер чалавечства не можа ў тваім свеце лётаць з вашымі хіранымі хмарамі і вось гэтым усім. Ну, лайно. Апошні чіп, якой ты мне прынёс, у яго была дызайн для Trauma Team EV. Гэта, господи, гэта шаттл Trauma Team з кіберпанка. Шаттл гэтых медыкаў. Ну, няма сэнсу вам зараз яго вырабляць у бліжэйшы час, як мінімум. Так, фейк Мэндрейк, каб абараніцца... Хадзем, дзяўчатку, на купалы, хадзем, сястронкі, агонь класці. Каб абараніцца ад ведзьмаў, людзі выконвалі рытуалы. Кідалі ў жыты ў галавешкі з агнём. Так. Стрыбалі праз вагонь. І вось гэтае васьё. А калі што, у гурта «Ночы» выйшла добрая песня пра купалі зараз. І «Высацівай» таксама. Такія прям атмасферныя, мне спадабались. Працягваем. Аднойчы гэтыя хмары расчысцяцца, і тады все, каму не попадзе, будуць лётаць па ім. Маю на ўвазе, усё магчыма.
пакуль людзі як ты будуць працягваць свае змаганні у гэтым добрым ісці да гэтай добрай мэты. Таму я і зрабіў маленечкую галаграмку для цябе. Спадзяюсь, што яна тебе дапаможа, калі тебе патрэбна будзе натхненне. Я таксама падрыхтаваў яшчэ адзін апгрэйд для твайго компаса. Ён павысіць efficiency, расход энергіі, палепшыць расход, паменшыць яго. Цяпер будзе менш каштаваць гэта вымыкаць сэнсары мулаў і іх тракі, іх грузавікі. Твой свет у дзіўным месцы, Хермандо, а мой у дзіўнай сітуацыі. Я думаю, што я ўжо пачынаю зразумець, што у вас там адбываецца. А калі я павярнусь свае ўспаміны, маё жыццё зноў павярнецца, відавочна, з тваей дапамогай. Можаш стаць. Так, зноў... не, гэта... Хто гэта? Mountain Guide. Правадніца ў горы. Мы абралі імя даражэнькі Сэм. Я думала, што я павінна цябе распавесці, што нашага сына, што з нашым сынам усё добра. Цяжкае было нараджэнне, вось гэтае ўсё. Но доктар даваў добрыя парады, і напрыканцы я адчула, як быццам ён быў прям тут у пакоі з намі. Я таксама хацела сказаць, што калі б ты не прыйшоў да нас з дастаўкай гэтых там лекаў і абарудавання, гэтага дзіцяці тут бы зараз не было. Магчыма, тут бы зараз не было. І мяне таксама, магчыма, тут бы не было. Доктар вельмі нам дапамог, відавочна, но я не адмаўляю, што мы должны гэтай шчэдрасці гэтых людзей. Мы павінны, карацей, будзем. Но гэта ўсё пачалося з цябе. Таму мы і назавём яго Сэмом. Буду маліцца, што калі ён вырасце, ён таксама будзе аб'яднаць людзей, як і ты. Доктар, хіральная сеціва, магчыма, можа нас і раз'яднаць. Або нас яшчэ расцянуць далей адзін ад аднаго. Медыцынскі тэрмінал даказаў, што ён падыходзіць да нашых мэтаў. І калі мы зможам адзін кожны такой у кожны бункер даставіць, наша магчымасць даглядаць за хворымі і параненымі вельмі палепшыцца. Но праблема ў тым, што я адзіны на дадзены момант, хто умее працаваць з ім. Нам трэба далей працягваць распрацоўку і, магчыма, навучыць ШІ, як даглядаць за пацыентамі на месцы, замест чалавека. На дадзены момант у нас няма ніякіх падазраў наконт таго, што нашы тэхналогіі становяцца, пачынаюць асэнсоўваць сябе. Так што ШІ на дадзены момант бяспечна можна выкарыстоўваць, каб стварыць, напрыклад, ідэальнага доктара, лекара. Но я тут думаю,
сапраўды ли гэта ў нашых найлепшых інтарэсах. Калі людзі будуць свабодны, змогуць свабодна жыць сотні міль адзін ад аднаго і ад цывілізацыі, якую карысць яны будуць мець ад узаемадзеяння адзін з адным, ад сацыялізацыі. Хіральнае сеціва аб'яднае людзей разам, так, но і дадае ім бяспеку і паляпшае іх якасць жыцця, но таксама яно праз час можа ізаляваць нас. Вітаю. Ах, патата. Я не хочу вас тут расстраивать. Вы ж все-таки намагаетесь аб'яднаць і зрабіць гэты свет зноў цэлым, но мне падаецца, што я проста тое, што я намагаюся сказаць, гэта тое, што проста аб'ядноўваць гэтага недастаткова. І ў нас ёсць адказнасць, каб гэты свет, якой мы аб'яднуем з гэтым сецівам, каб ён дакладна быў лепей, чым мінулый. І гэта на ўсіх нас. Мы ўсе павінны быць перакананы, што твая цяжкая праца будзе каштаваць гэтага напрыканцы. Крафтсмен зноў. Біці больш не... ёсць біці, якім пофіг на твою кроў? Як справы, Сэм? Ты ўжо дабраўся да таго берага? Ты, спадзяюся, ты ўжо недалёка. Магчыма, тебе будзе добра пачуць, што местныя портэры, кур'еры, пакуль цябе няма, ўсё вельмі добра дастаўляюць. І гэтыя гематычныя гранаты, якія мы з табой распрацавалі, вельмі дапамагаюць. Ну, гаворачы пра кроў, мы атрымалі справаздачу, што ёсць нейкія біці, на якіх ніяк не ўплывае твая кроў. Прывіды. Гэтыя прывіды, яны чырвоныя. Яны як гэта чырвоным блёскаюць. Ну, добра, што бедны кур'ер, якой на яго наткнуўся, выжыў і распавёў. І яны, карацей, нічога яму не рабілі. Ну, цудоўна, карацей. Як ты можаш уявіць, гэта сур'ёзная справа. Маю на ўвазе, што твая кроў была адзінай зброяй супраць іх. Што нам зараз рабіць? Відавочна, у іх павінна быць якое-небудзь месца уязвімае, якое мы можам эксплуатаваць, выкарыстаць. Но колькі з нас павінны будуць памірэць, каб гэта даведацца. Ва ўсялякім выпадку лічы сябе папярэджаным, Сэм, і абярэжненька там. О май гад. Гэта... Ой, таролог, нутрыцыолог, і вось гэта ўсё, вось гэта яна. Сэм, ты памятаеш гэтыя камяні з адбіткамі, якія ты прынёс мяне? Ну, спадзяюся, што ты сядзіш, таму што калі я прааналізавала іх, я даведалася, што ім 65 мільёнаў гадоў. Так, ну гэта мы ўжо ведаем. Яна датуецца познім юрскім перыядам, калі вымерлі дыназавры. Я баюсь, што магчыма... Я баялася, што гэта магчыма проста камень,
ну, такой стары, а сам адбітак быў ужо новы. Но падаецца, што не ў гэтым справа. Мог ли хтосьці, мабыць, хтосьці падарожнічае праз час, праз біч, праз пляж, або штосьці такое. Або калі не, як тады ён быў зроблен. Я планую паглядзець больш дэтальна зазірнуць у гэтае пытанне. І калі я штосьці даведаюсь, я цябе напишу. Калі ты штосьці такое знойдзеш, ты же мне дашь знаць, не так ли? Ну, тут уже мы много чего знайшлі. Так, працягваем. Замороженное мыло, шарик з мылом. Працэсы такія, як крыастазіс і крыакансервацыя, якія накіроўваюцца на працягласць жыцця і каб замедліць дэкампазіцыю праз памяншэнне тэмператур, у якімсьці сэнсе можна разглядаць як форму падарожжа ў часе. Но відавочна яны не параўняюцца з працэсамі, якія адбываюцца з хіраліем, якой спыняюць час увогуле. Но замарозка гэтай хрупкай прыгажосці, гэтага мыльнага... гэта, господи, гэта мыльны шарик, якой як гэта ад мыла паляцеў. І ён закрылісталізаваўся до таго, як ён лопнуў. Відавочна фарміруе ідэальную маленькую рэч мастацтва. Боже, ну, таму што ён проста замарожен, час не спыняецца для гэтага шарыка. У адзін дзень ён растаюць і будзе знішчан. Якая казка, ад якой нават кур'ер заплача. Ну, гэта кіно Нікаласа Вінден Рёфна «The Wicked Die Young». Вар'яты паміраюць маладымі. Гэта альбом. Гэта песні. Окей. Нікалас Вінден Рёфн гэта музыка. Окей. Я думала, гэта рэжысёр кіно. Ну ладно. Гэта альбом, у якім ёсць песні, якія натхнілі Нікаласа Вінден Рёфна падчас здымак яго кіно «Неонавы дэман». Джорджо Мородер, Electric Youth і Кліф Мартінес, кампазітар музыкі для кіно «Драйв». Усё гэта паказвае глыбіню і шырыню уплываў Вінденга Рёфна, як і яго дызайн. Вельмі эпатажны. Усе, хто бачыў гэтае кіно, будуць, ну, карацей, іх гэты малюнак унясе зноў. Так, ну що, палеонтолог мы прыйшлі. Вітаначка. Ну, бомба, конечно, гэта добрая замова. Much appreciated, friend. Thanks to you, we can finally move ahead with the dig. I swear, this place is bad enough without having to worry about getting asphyxiated. Наконец-то мы можем працягваць наши раскопки. Ну, конечно, подорвуть на все.
If you're on a cargo Ведаешь, this dangerous, you must know what you're про doing. что я хвалюсь? Я ни про что не хвалююсь. Ты же ведаешь, что ты робишь, ты добрый портер, т-т-т. Добренько. You can set up the chiral network while I work. Да буде интернет. Кислородная маска. Гранаты другого уровня. Интервью с палеонтологом. Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. A local porter was on his way here with something very valuable, but dropped it en route. It's a 200-million-year-old ammonite, which looks, he says, almost as if it were still alive. He apparently stumbled across it in a boulder field which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite has an umbilical cord. An umbilical cord. Color me skeptical, but the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does a dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. To protect you against the fumes, I'll provide you with an oxygen mask. Just to be safe. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epochal discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is indeed 200 million years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close. So very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. Good work. New order available. Братей, там якось малюска, манік або риба древня, і яе вось гэта, господі, як яе, скамянеласць, у якой падаецца, ёсць пупавіна, якая іменно прыяднана як у прывідаў, і то бок гэта прям супер-пупер даследаванне. Адзінае, што там зоны, дзе таксічныя газы якіясьці ёсць, там нам зараз дадуць маску. Вось. І мы пойдзем да пачвары, як я зразумела. An oxygen mask, huh? Good idea. It'll filtrate the air and keep you breathing normally. In addition to protecting you from toxic gases, it'll also help to reduce fatigue from strenuous activity, making it easier to keep your balance. If it didn't have a limited battery life, I'd tell you to keep it on the whole time. But it does. І яна на электрычестве працуе? Пачакайце. Там яшчэ былі гранаты другого ўзроўня.
Что, пойдем? Все есть. Я подумала, що зараз нема одної речі, яка мені потрібна. Ой, ось. Та він прям тут. Я зараз швидко збігаю. Просто здам ось сюди матеріали. Чтобы они просто так тут не лежали. Не руйновались. Thank you for your contribution. Ну, возьму лестницу и беру, потому что магчыма тут униз треба буде спускаться. Weapons restrictions lifted. Yeah, Sam's your man. Almost there. Keep on keeping up. Тут все побудовали. Окей. Так, газовая маска. Где она? А, тут уже веровка есть. Добре. Так, все. 1, 2, 3, 4, 5. Все. Ну, не туди, ну ладно. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. You found it. Let me see. I have to see it. Oh my. It really is immaculately preserved. Uncannily even.
Thanks for bringing in that lost shipment, Sam. And yes, it did indeed include an ammonite with a bona fide umbilical cord attached. I've already sent some images and a preliminary analysis to Hartman via the network. Interestingly, it seems the surrounding strata contain traces of tar, which lines up with one of his theories. Anyway, I know you only just brought this ammonite here, but I'd like you to deliver it to a colleague of mine, an Evo-Devo biologist. Lately, she's taken an interest in the tar, and I think she'd be eager to examine this particular specimen. It's quite remarkable, and that's to your credit. To clarify, she has been studying how the tar may have influenced the development of various organisms. Accordingly, I would ask that you also recover the tar collectors deployed near her shelter and deliver them along with the ammonite. It would be too dangerous for her to attempt to retrieve them herself, which is why we must impose upon you. By aiding her research, we may yet inch closer to unraveling the secrets of the Death Stranding. We've already made so much progress with the data recovered by the network. With your continued help, I know we can accomplish even more. І зараз ми пойдемо до еволюційного біолога, якая даследуюць вось гэтае ўсё. І трэба будзе ёй... Што ёй? Ёй прынесці. Гэтыя абразцы, які мы зараз дасталі, і плюс штосьці яшчэ трэба будзе сабраць. Thank you for your contribution. Weapons restrictions lifted. Я пропоную 10 тут побудовать штуку, как потом нам сюда было. О, якраз. Ну, гэта добра тады, што адначасовыя на ПК, не? Калі не анансавалі, то не, дакладна не будзе. То бок яна, мабыць, проста хутка выйдзе на ПК, там, я не ведаю, праз
Не праз год, як першае, а праз паўгады або праз там месяцы, напрыклад. Ну, я лічу, што гэта цудоўна будзе. Калі вось гэта, яно так выйдзе. А пра праўду, ну, по-моему, яны не заявлялі афіцыйна рэліз на ПК зараз. Death Stranding 2. Не, пакуль только PlayStation 5 у платформе стоит. Ну, говорю. Я не верю, что один день отдасть. Так, не отдасть. Просто нават не тут пытанне не отдасть, пытанне от того, что ты за месяц до релиза повинен уже там заполнять сторонку, не заполнять нават на сторонку на стиме, ну, заполнять сторонку на стиме, рабіць уже со стимом договариваться, то бок гэта бы з боку стима бы выйшла. І таксама яшчэ ідзе пытанне вось усе гэтыя у Европе і ну, короче, во всех цивилизованных странах рейтинги у гульне ж даются возрастные. Вось. І яны насамрэч даюцца розныя, ну, то бок яны правяраюць все версіі, і ПК, і кансолі, і даюць, то бок на кожную версію гульні рэйтынг. Ну, яна заўсёды адна і тая ж, таму што адзін і той же контент, но увогуле ў тэорыі, ну, не ў тэорыі, а як гэта? Робіцца, карацей, у гэтай службе просто, калі даюць рэйтынг, яны пішуць еще гульня і на якіх платформах. То бок, калі б яна адразу выйшла на ПК, вось так вось, як ты гаворыш, знянацку, то яны бы у гэтых рэйтынгавых агентств запыталі бы рэйтынг гульне, ну, каб далі возрастны, для яе продажы, для рэалізацыі. На тэрыторыю еўразвяза абавязкова трэба мець рэйтынг. Вось, напрыклад. Ну, карацей, для вось яе вось такой рэалізацыі абавязкова трэба. То бок у нас бы уже были вось такія рэчы, па якім мы бы вось і сказалі, што ой, так яны хацяць вось знянацку яе рэлізнуць. А такіх у нас няма, як гэта, паказчыкаў. Вось. То бок нават калі сам Кадзіма захоча і просто дабане рукой по столу такой выпускаем на ПК, ну, за месяц, то бок яны толькі праз месяц могуць. Калі вось ён вось так скажа, просто чыста лагістычна, тэхнічна. І хоць мы гаворым, што зараз цифра, эпоха цифровых рэлізаў, можна на дысках і не выпускаць, но вось такія бюрократычныя рэчы, каб гэта ж прадукт, гэта ж вялікая гульня, у яе вялікая аўдыторыя. Вось гэтае вось усё. Нават інды ўсё роўна трэба гульням збіраць все гэтыя сертыфікаты, ліцэнзіі і вось гэтае вось усё. Каб ім дазволілі прадавацца там у краінах розных. Старая обсерватория у вулкана. И тут у нас, ну, бачно, она выбухнула. И тут подшвары. Потому что тут много людей загинуло. Непривиды. О, зато як прихожа.
Їх тут двоє. Я хотела его застелсить. Pretty fucking scary, huh? Ось так я хотела того так само застелсить. А, гэта чырвонае, што ли? Як пусть то забрать?
Это пошня. Так, один. Блин, еще две. А нет, все одна. Это пошня там лежит. Не проработала кнопка. tough. 8 на месте. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID is verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. I'm impressed, Sam. Not many people would have even attempted this. May I have a look? Not a scratch on it, and the tar inside is safe and secure. You do not disappoint, my friend.
to the chiral network. That's where my studies will truly begin. Вау, яка невелика зона. Біолог. О, гранатомет. Так, треба до яе побудаваць гэтыя шляхі, просто зараз яе вельмі хутка вкачаць. Напэўнена, тым, што гэты мазут нейкім чынам павязан з прывідамі і з дэфстрэндзінгам. Both it and timefall are the defining features of the post-stranding ecosystem. Sudden environmental changes such as these invariably lead to the extinction of organisms that fail to adapt. Those that do adapt do so by virtue of enhancers, the regions of DNA that grant successful organisms their advantages. These genetic factors are the key to evolution. But there are genes which have the opposite effect, those which disadvantage organisms. Extinction factors, as they have been called. These are the seeds of advancement and obsolescence. Such factors may lie dormant within us all, a choice waiting to be made. For every being since the advent of life itself. If so, then ancient proof may hide deep within the tar, evidence of these genetic decisions that may aid us in navigating our current crossroads. In any event, thanks to you, I can now study the composition of the tar in greater detail. I'll make sure to share any interesting results with you later. Well done, Sam. You furthered our research into the Death Stranding in ways you cannot imagine. Thank you again for bringing me Mama's body, as well as that ammonite. Speaking of which, my analysis of its umbilical cord is proceeding apace. I've been comparing the data against some of our restored archives. Anyway, would you mind returning to my lab? Preparations are finally complete for the chiral relay integration. If you could collect the necessary materials for the restoration work and bring them here, I would be most grateful. Good work. New order of... Так, все, скончились гэтыя. Як іх там? Сайды гэтай зоны зараз будзе асноўная, груба гаворачы. Так. Гэта мне не трэба, гэта мне не трэба. Ладно, пакуль не трэба. Давайте лепей, что я хотела, вось гэта я хотела. М. 840 килограмм. Не.
А, мне тут и гранатомет дали. Давайте вот так вот. Thank you for your contribution. Так, тут же, мабуть, хтось типу побудував. Я би ось так зробити пів сюди. Тому що я ось тут ось будувала ті речі всі. Weapons restrictions lifted. Nice. Тиц. Мгм. О! Є. Пипец. Попить ко мне падать. Так. Давайте поглядим. Треба байк взять. Ой, давайте пакуль гэта у нас прыгожая вясёлка. Пару хвілін адпачынку і працягнем.
Павяртаемся. Так, ну, моя мэта зараз гэта пабудаваць вось гэтыя вось. Як іх там? Ну, карацей, вось гэтыя вось трасы тут хуткія. Ад гэтымі всеми пачварамі. І туды-сюды візіў рабіць. Ладно, треба было тут ставить, не выпендриваться. Хотя... О! Є! О, ось тут ми вже прийшли. Амаль до Хартмана, ну ладно. Construction complete. Мы сами Человек-паук. Ой, привиды приметили. Меня привиды заметили. У меня дрянная новина. Так у меня же вот же мои. Які я побудовала.
Угу. Вон мой. Або не мой. А где мой? Ну, шляпа. Гэта не маё. Но отсюда есть сюды, и магчыма отсюда сюды будзе. А отсюда уже сюда. Какую войну? Пробачьте. Надо вот ось там будувати. Треба там будувати. Construction complete. Okay. Beginning weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Так, тримайте, что вам тут надо. Will be locked. Sam Bridges.
Дзякуй за новы колер, вельмі патрэбна. Tell me, do you have any use for this? If so, it's yours. Що там? Well, good work. Так. Зруйнавались. Угу. Так, зараз кое-что погляжу. 240 хімікатів, 480 гэтых. Угу. По-моему, ось так ось. Я правильно взяла? Так, правильно. И. Так, что я хотела зробить? Так, а хто мне тут дал гранатомет? По-моему, яна. Насамрэч, тут треба просто самую тяжкую запускать сюда. Доставку. Сюда не пойду, сюда я не пойду, сюда не пойду, сюда я пойду. Weapons restrictions lifted. Begin weapons restrictions lifted. Будзе смешно, калі яна не дастане. Достала!
не заметили. Еще раз заметили. Там ниже треба побудовать, как не крошить сверху. Не, у меня нема еще. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. А, ні, я побудувала. А чому тоді? Бо я могла весь гэты час... Ай, гэта не я нават побудувала, а хто гэта побудував? Ага, я могла туди, типа з гэтага сюди. І з гэтага я могла... Ну ладно. Ну ладно. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Safe traps. Thank you. Safe traps. Delivery complete. Displaying performance evaluation. Cargo addressed to Porter, awaiting collection. Ну, дякую, ну мне допоможе. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. У нас тут сюжет зараз буде. Просто такой весь в снегу. У этом. Thank you, Sam. Все In reclaiming our ржавее. past, we've uncovered a number of vital clues. Don't worry, I just got back. We have Дякую, time. Сэм, When you met with Ти повернув Mama, нам наше you минуле. experienced a У нас зараз strong є много antigen-antibody подказок. reaction, correct? There was a BT in the room. Коли ти There зустріла was. маму But упершиню, something else may have been causing it. у тебя ж була антиреакція як на біті. I've Я такой, ну discovered так, тому що large там було quantities біті of у chiral matter in Mama покое. as well. Not Максимум, just the гэта было usual не kind толькі that з-за collects гэтага. on our skin or on our suits. У яе целе in великая all колькасць her cells. хіральнай матэрыі. Cells that Яны are no все longer у яе active. клетках, клетынах. The BT you І encountered нават there калі was яе special. клеткі зараз не актыўныя. It was her child, but also her own soul. Той прывід, якога ти зустріў, гэта Somehow, быў яе her дзіця, cut and half но failed таксама to separate. гэта была яе They must яе have душа. remained connected through the umbilical cord. Якім чынам яе It's the only ЭК explanation. раз'ядналась, It's how но I яны didn't get павінны bruised былі when she touched быць прыяднаны. Yes,
And there's more. 10 seconds to cardiac arrest. І таму паміж імі была пупавіна. 5, 4, 3, 2. Ну, гэта зараз адыходзіць у той I свет. modified the log times. Headquarters will have no record of what we say. Look, a message from Deadman. It came with the umbilical cord. Карці, яны зараз заглушились, каб іх не чула штаб-кватэра. But I couldn't risk Die Hardman finding out about the case. So I had no choice but to keep it off the books. Прабачце, мне не распавёў тебе, што ты даставляў, таму што не хацеў, каб дырэктар гэтага ведаў. Гэтая пупавіна, яна была взята у Бріджит Стрэнд. Яна была прыяднана не да дзіцяці, но яна была звонку яе цела. Яна запытала мяне прыглядаць за ёй. Гэта быў ключ да таго, каб вырашыць Death Stranding. Но яна сказала, каб дырэктар не ведаў. Яна не разлагаецца, як быццам яна затрасла ў часе. Я падумала, што, мабыць, Хартман зможа штосьці пра яе даведацца. І таму я схаваў яе ў тваім грузе. Дэдман быў прав. Гэтая пупавіна вельмі падобная на труп мамы. У абодвух вельмі вялікі склад хіралія. I've put together the bones of a theory. It's patchy, but worth sharing, I think. Life on Earth has been rocked by many extinctions, great and small, including the Big Five. Зямля бачыла многа выбірань. Самыя вялікія гэта было 5. You'll find corellium deposits that can be dated to each. І калі мы бачым разрез почвы, мы знайшлі хіралій на кожным пласце таго часу, калі ён фарміраваўся. Наш Death Stranding можа быць апошнім з многіх. Мы ў сярэдзіне 6-го вымірання. Ведаеш, што гэта? Так, мамант 10 гадоў таму. Які памер? Так, а гэта? Древні чалавек з 5000 гадоў таму. У іх адныя тыя ж пупавіны. Не пупавіна? Ну, пупавіны, так. Што калі гэтыя драўні людзі, яны не былі б не замарожаны? With the aid of the chiral network, we may be able to piece together something more concrete using Evo-Devo tech. All right, how's this? A dinosaur from 65.5 million years ago. Динозавр з 60-50 мільйонаў гадоў таму. І іх пупавіны ўсё яшчэ не разлажылись. This is something else. Call it a strand from the other side. Гэта сувязь з таго боку. Are a sort of mimesis of the strand that then evolved over time. We shouldn't assume that everything about a Death Stranding is detrimental to life. Магчыма, іх пупавіны гэта першыя віды, і яны потом эвалюцыянавалі, як і ў эвалюцыі з людзьмі. Все гэтыя абразцы, яны былі сохранены, як быццам яны замарозілись у часе, і ў ўсіх у іх былі стрэнды, былі гэтыя пупавіны, як быццам яны прыяднаны да пляжа.
leads me to surmise that organisms with strands are in fact extinction entities. You see, Sam, EEs are connected to the beach via І their що яни strands. таким чином всі And it is з'являються through this істотами вимирання, connection that вимершими they істотами. somehow bring about a death stranding. І що калі з'являються гэтай сувязі, тады і здараецца It's far too soon to say anything Death Stranding. certain. And since you Ты хочешь сказать, что Бриджит была гэтай істотай вымірання? Я не магу гэта сказаць, но таму што у нас няма яе Sam, цела. think. Assume that President Strand was an EE. Isn't it possible that her daughter is too? At the very least, Higgs may hope as much now that the president is unavailable. So he kidnaps her for EE powers or whatever to cause a mass extinction. Perhaps not. I doubt a single EE is powerful enough to cause a death stranding, assuming Amelie is an EE. Well, Higgs sure thinks she's got what it takes. Indeed. And we need to get her back as soon as possible. І, карацей, калі мы будзем падразумеваць, што Бриджит Стрэнд, прэзідэнтка, которая памерла спачатку, сапраўдная істота вымірання, у яе былі здольнасці, каб вось распачаць масавы вось гэты поўны Death Stranding. With your customary reserve. Nothing good will come of him learning of our suspicions. Whatever else is going on, we still need the chiral network. Right. І такім чынам мы зараз падазрываем, чаму Амелію выкрылі, таму што яна дачка Бриджит, і магчыма, у яе ёсць такія ж здольнасці. Яна можа учыніць зноў масавыя выміранні, прям поўнае ўжо. Вось. І таму Хіггс, тэрарыст, яе і захапіў. Каб знішчыць усё. Ну, гэта тэорыя на дадзены момант. Ну, і сам такой запытаў, а што з Дай Хардманам, з дырэктарам? Мы ад яго зараз гэта ўсё хаваем, всю гэту інфармацыю, таму што у нас ёсць высновы палагаць, што ён нам штосьці недарасказвае. Вось. Ну, і Хартман нам такое сказаў, што як звычайна, проста ты з ім і так амаль не размаўляеш, вось і не размаўляю. When you're ready, proceed to the shore of the tar belt and begin work on the chiral relay. Once it's ready, use the Cupid to bring it online. The necessary materials are prepped for you. Supplies are limited, so handle them with care. You'll be carrying a lot, too. All things considered, this might be one of your hardest runs to date. Hartman knows more about the site than I do, so he'll take it from here. It's about time for his wake-up call anyway. Administering shock. Stand clear. Ну і зараз наша аля уже апошняя місія, ну не апошняя, амаль апошняя. Ironically, we suspended construction because we deemed it a little too unstable and not worth the risk. But this time, it's our best shot. So let's hope we weren't right to change horses in midstream. Fortunately for us, the foundation we laid down is still intact. All you have to do is transport the necessary materials to the site and finish the job. I'm afraid it's the only way we can expand the network further west and rescue Amelie. We're counting on you, Sam. Так, ну я зараз магу хуценька тут зорачкі дазбіраць, шчыра кажучы. Не зусім мала залишилось. Ну, спачатку
Спачатку я тут возьму замов, разнесу гэта ўсё. Блин. Не все. Ладно, вось гэта цяжка не беру туды. Больш таго, тут яшчэ ёсць DLC, да якіх я яшчэ не дайшла, гэта пакуль асноўнае. Ну, насамрэч, зараз мы хутенька просто полётаем. Ой, я забыла кое-что взять. Пуник. Тут насамрэч я уже все провела, все вось гэтыя як іх фаст-травельныя рэчы, так что мне зараз просто туды-сюды позиплайніцца, подаставлять. Ну, за секунду гэта вось зараз будзе просто все. Ладно, не за секунду, но все равно рабіць нічога не трэба, можна кушаць вось гэта ўсё. Было бы круто, калі я могла бы просто маршрут проложить, ну, шлях проложить, і нават вот зараз не націскаць, як я зараз націскаю. Так. Мне сюды. Вось тут вось лепей шлях, потому что тут нічога я не гэта. Зараз павернемся до гэтага. Угу. Ладно, не сюда, не сюда, не сюда. Я не специально.
Як би так побудувати? Як би так побудувати? Okay. Успокойся. Там хто-то побудував. Ура! Тоді ми зараз тут наверху просто все будуємо. Сэм, та блін, хопіть. Construction complete. Up and at 'em. Okay. Я хочу яму спочатку это все скинуть.
skin on my teeth. Good morning, Sam. Beginning scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Бяры, просто не жалуйся. I'll be sure to... Good work. New... Deploying. Order assigned. Weapons restrictions lifted.
Треба зараз тут спуститься і побудувати это. Ну прям сюди вниз. Рич. Хе-хе. Ну, мне не хе-хе, но... Так, ну ми ж нема... Ні, нема. Fuck this. Ладно, спочатку мы несем это. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Hello. This... Якої сі? Якої сі? Well... Good work. New order available. Please access delivery terminal for further. Information. Thank you for everything, Sam. Weapons restrictions lifted.
Construction complete. У меня есть идея. Фикс. Ой, блін, треба було взяти это, ну ладно. Ладно. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Так, мне зараз просто треба повернуться на базу и отпочнуть, потому что тут уже вельми дрэнный стан у Сэма. Take care, Sam. Weapons restrictions lifted. Все, летим отпочивать. У нас Сэм вельми довго не відпочивав. Та ну, я навіть підвисла немного. Ой, ой, не туди. Не туди. Хоча мені цікаво, де її, мабуть, єсть шлях. А мабуть, і єсть. Ні, спочатку відпочиваємо.
Потом уже подорожничаем. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Decontaminating suit. Rest is advised. Hey, Sam. We wouldn't ask. Thanks, Sam. You're... Good work. New. Your work is greatly... Отпочиваем. Идем от туалета раз, по большому. Идем по маленькому. Идем мыть руки. Новая катсцена. Окей, нам просто показали новую катсцену. Подурачимся перед люстерком. О, так можно же мыться. Найс. Ладно, все. Просто цікаво, мабуть, тут буде щось нове. П'ємо енергетики. П'ємо. А ні, це ж пиво. Ну ладно. Плюс-мінус то на то.
як ты тут? Так, тут штосьці можна змяніць. Колер, магчыма. Угу. Аксессуары. Криптобиотик. Ну, хай. Не, яшчэ штосьці можна. Ну, што яшчэ? Колер. Угу. Ну, такое. Такое сабе. Так, нам штосьці там прыйшло. Ад геолага. Я не буду таким же, як Хартман. Даршенькі Сэм. Я полностью восстановился, дзякуючы табе. Працягну свае даследаванні. Я кое-што зразумеў важнае. Базісная навука... Толькі навука проста не адчыніць все гэтыя таямніцы Death Stranding'у, не дакапаецца да іх. Не, тут трэба штосьці незвычайнае, якосьці геній. Ты ведаеш, пра што я гавару, не так ли, Хартман? Ён самы умны чалавек гэтага пакалення, і больш таго, у яго ёсць думс. Здольнасці. Не так даўно таму і гэта я табе па сакрэту гавару, я хацеў быць такім же, як ён. Но больш не. Не после вось гэтага хіральнага забруджвання, якое са мной здарылася. Зараз я ведаю, што я ніколі не змагу быць такім, як ён. Но і зараз я ўжо і рад гэтаму. Я не магу гэтага, я не магу трымацца, я не магу гэта цярпець, я не магу, ну, гэты кашмары, гэта занадта для мяне. Мець смерць сваім пастаянным кампаньёнам. Но лёс, мабыць, і добра склаўся для яго. У якомсьці сэнсе лёс добра склаўся да яго, но ў іншым не вельмі. Я ведаю, што ён пакутае, скажем так. Калі ёсць штосьці, што я магу зрабіць для вас, дайце мне знаць. Я разумею, што я ніколі не стану гэтым геніем, які вырашыць, знойдзе все таямніцы Death Stranding'у, но я не бесполезны. Я тут, каб дапамагаць. Ой, зноў гэтая спіритуалістка, духоўная жанчына. Праваднік у смерць і у жыццё, Сэм. Я знайшла кое-што вельмі цікавае наконт аднаго з скарбаў, якой звычайна знаходзілі у егіпецкіх фараонаў у грабніцах. Ты, мабыць, ужо гэта ведаеш, но піраміды былі брамамі на пляжы. Егіпцяны ведалі ўсё, што мы ведаем зараз наконт гэтага таемнага свету. Магчыма, нават яны больш ведалі.
Кніга памерлых, у кнігі памерлых гаворыцца у дэталях, як душа пакідае фізічнае цела пасля смерці. Таксама гэта такой міні-гайд, міні-інструкцыя для душ, якія шукаюць свой шлях у сады, у райскія сады у том жыцці, на том баку. Іншымі словамі, гэтыя шукаючы знаходзяць свой шлях праз пляж да таго, куды яны ідуць далей. Калі ты бачыш, так што бачыш, пляж заўсёды быў з намі, мы проста страцілі веды пра яго і тое, як там падарожнічаць. Магчыма, таму і біці знайшлі свой шлях да нас, таму што ніхто з жывых не меў ведаў, каб спыніць іх. І, магчыма, мы можам павярнуць гэтыя веды, калі мы спынім Death Stranding раз і назаўсёды. Аб гэтым жа трэба падумаць, ты так не думаеш? Хіральнае сеціва прыяднае людзей, мінулае і сучаснае. Як ты сам? Все добра, я спадзяюсь. Павінна сказаць, што хіральнае сеціва впечатляеш. Гэта уплыў вялікі на мяне прызвяло. З таго часу, як ты мяне падлучыў, у мяне такая весёлае жыццё стала. Я магу цяпер атрымліваць розныя рэчы, тыя, якіх я раней нават не бачыла. Я прыкмеціла многа новых структур, якія будуюцца побач. Таксама я выкапала вельмі старыя дадзеныя даследавальнікаў, якія могуць дапамагчы кое-што аб'ясніць. Я ўпэўнена, што ты памятаеш свой досвед у шве, калі ты паміраеш, но высвятляецца, што гэты чалавек, якой ходзіць і якога ты раней, мабыць, думаў, што гэта ты сам, магчыма, гэта не ты, а хтосьці іншы поўнасцю. Бачыш, пакуль пляжы всех належаць ім, толькі ім самім, шов — гэта іншая рэч, іншае вымірэнне. Я чытала пра людзей, якія амаль паміралі і траплялі на шов, у гэты шов. І тады яны знаходзілі кагосьці яшчэ там. Яны знаходзілі саміх сябе, выратаваных у іншым свеце. Яны нават атрымлівалі пакункі і штосьці такое у нейкіх выпадках. Неверагодна, ты не згодзін? Магчыма, можна нават сказаць, што хіральнае сеціва аб'яднае два бакі паміж гэтым светам і чымсьці, што мы нават не маглі уявіць сябе. Цяпер я ўсё ж не ведаю, хто гэты іншы чалавек там, но факт у тым, што ў шве, но той факт, што яны ў шве, прапануе, што гэта хтосьці памерлы, не так ли? Магчыма, хтосьці з мінулага. Так што у эсэнцыі мінулае нейкім чынам уплывае на сучаснае жыццё.
Добра думаць, што гэта не толькі гэтыя прывіды і іншыя жахлівыя рэчы, якія прыходзяць да нас з таго боку. Магчыма, хіральная сеціва можа дапамагчы нам прыяднацца з больш сяброўскімі істотамі і пазітыўнымі рэчамі з мінулага таксама. Магу ли я прапанаваць, Сэм? Не можаш ли ты паназіраць за гэтымі кімсьці з мінулага ў наступны раз, калі ты трапіш у шоу? Окей, магчыма, і магу. Так, у нас тут много гэтых лора. Неандертальцы не вымерлі. Ад Хартмана артыкул 3 гады таму. Нідерланды. Неандертальцы, Нідерланды. Неандертальцы і Homo sapiens мелі аднаго гэтага. Господи. Пайшлі з адной істоты Homo heidelbergensis, но паміж імі ёсць две вялікія разніцы. Неандертальцы, такія бруты, былі добра палявалі на вялікіх жывёл і былі прыспасоблены для таго, каб выжываць у халодным клімаце, а Homo sapiens былі больш шчуплыя і маглі паляваць толькі на маленькіх жывёл. І калі годы або тысячагоддзі праходзілі, Homo sapiens вывучылі ствараць інструменты, каб паляваць разам. А неандерталы, у якіх насамрэч былі больш вялікія мазгі, чым у Homo sapiens, самі пачалі рабіць свае інструменты, но яны ў параўненні былі вельмі простыя. І з-за таго, што яны прадпачыталі жыць у больш маленькіх юнітах сямейных, а не ў суполках, як Homo sapiens, гэты разрыв і здарыўся. Ізаляцыя і іншыя фактары прывялі да іх знішчэння. Homo sapiens прыдумалі рэлігію, якая аб'яднала яшчэ і большая колькасць гэтых суполак. Моц у лічбах, і гэта зрабіла іх суполкі яшчэ больш выжывальнымі пры хваробах і іншых здарэннях. Іншымі словамі, Homo sapiens сталі мацнее праз іх міжлічнасныя сувязі. Стварае тое, што мы зараз называем грамадствам. Калі мы працягнем зараз у нашым разбураным стане, ізаляваным, мы рыскуем страціць гэтую сувязь і паследуем па шляху неандерталаў. Нас будзе ўсё менш і менш, і мы памрэм. Поразнь і у адзіноце. Но ў гісторыі ёсць яшчэ адзін інтрыгуючы урок. Homo sapiens не ненавідзелі неандерталаў. Два віда нават супрацоўнічалі адзін з другім.
и наша ДНК сохраняе нават іх гены ўсё яшчэ. Так што это, ну, карацей, калі яны скрэшвались побач з сабой, і у нейкіх людзей ўсё яшчэ ў ДНК ёсць вось гэтыя адгалоскі гэтых сувязяў. Так што мы бачым нават, калі від знішчыўся, генетычны досвед усё яшчэ захаваўся. Теория Хартмана об эволюции. Год тому был написан артикул. Эволюция на Земле может быть описана как эволюция розуму. Короче, я зараз прочитаю и хутка перекажу, потому что тут много. Ну, карацей, тут описывается того, что эволюция, гэта не толькі пра эвалюцыю біялагічную, но эвалюцыю розума, і людзі таксама пачалі і, як сказаць, вывучаць і прастору, час, і таксама зрабілі тэорыю жыцця па той бок нават до Дэфстрэндзінгу. Но яго прыход, гэта пагроза всяму гэтаму працэсу. Таму што гэта насамрэч нерацыянальна тое, што здарылася, ну, все веды чалавечества, проста наконт смерці, наконт фізічных нейкіх працэсаў. Просто гэта все перавярнула з ног на галаву, калі здарыўся Дэфстрэндзінг. І зараз ён наадварот нас заганяе ў мінулае, ізаліруе. Людзі страчваюць сваё месца ў грамадстве, ну і само грамадства змяншаецца. І сам наш погляд на рэальнасць пад пагрозай. Вось. Но тут прыходзіць тое, што пачалі нараджацца людзі са здольнасцямі думс. І гэта не толькі біялагічная эвалюцыя, прыстасаванне да вось гэтых новых абставін, но, магчыма, гэта яшчэ і новая форма сазнання, розума.
і тое, што людзі могуць сябе асэнсаваць той бок, гэта ўжо вельмі вялікі прагрэс, і, мабыць, мы зможам такім чынам перааздолець Death Stranding і дакапацца да праўды. Пупавіны у гэтых скамянеласцях эры Дэвоніана, не ведаю, як гэта перакладаецца. Артыкул з старога навуковага часопісу, якой я нядаўна знайшоў. Ён быў напісан до Death Stranding, і ў ім гаварылася аб знаходкі, аб тым, што была знайдзена 380-мільённая скамянеласць, якой 380 мільёнаў гадоў пожыхна, з веку Дэвоніана, з эры Дэвоніана. Гэта была рыба, і ў яе тады у утробе быў зародыш. Зародыш, прыяднаны да маці, быў з пупавінай. Якой гэта быў від? Мастерпішыс атенборогуй. Гэта плакадэрм, вымершы клас браніраваных марскіх жывёл, якія абіталі ў марах па ўсяму свету. Большасць была знішчана ў тую эру прямо перад другім выміраннем. Як ты ведаеш, адзін з ключэй у маіх даследаваннях гэта сувязь паміж істотамі з пупавінамі і масавымі выміраннямі. Калі гэтая зона будзе прыяднена да хіральнага сеціва, я спадзяюсь, што мы зможам знайсці яшчэ больш частак гэтых дадзеных, і яны дапамогуць нам знайсці яшчэ больш сувязяў паміж пупавінамі і Death Stranding. Інтэрв'ю з геалагістам. Год таму у яго бункеры. Так, я сама чытаю, потым пераказваю, таму што многа. Карацей, тут пра юрскі перыяд і пра скамянеласці дыназаўраў, і тое, што па ўсяму свету насамрэч скамянеласці былі знойдзены скамянеласці толькі
да сярэдзіны юрскага, то бок напрыканцы юрскага перыяда не было знойдзена скамянеласцяў, ну або мала вельмі. І вось апошнія самыя такі бліжэйшыя да нас скамянеласці, то бок самыя апошнія дыназаўры, які памерлі, гэта была як акуратна на сучаснай тэрыторыі паўночнай Амерыкі. І ну зараз калі вось яны ў іх свеце ведаюць пра дэфстрэндинг, пра вось гэтыя як это масавыя выміранні, якія здарыліся, магчыма, не проста так, а з-за дэфстрэндингу таксама, што магчыма. Карацей, тут зараз такая тэорыя, што здарыўся дэфстрэндинг до гэтага метэарыта, і ўжо большасць дыназаўраў была знішчана, а метэарыт проста дабіў вось гэтых апошніх, якія ўсё яшчэ жылі вось на тэрыторыі сучаснай паўночнай Амерыкі, таму вось геолаг у яго тут тэорыя, што магчыма яны якімсьці чынам знайшлі шлях, каб выжыць у дэфстрэндингу, або там штосьці якосьці яго спыніць, вось выхад смерці. І калі гэта вось тут на тэрыторыі паўночнай Амерыкі, то яны павінны гэта знайсці. Вось інтэрв'ю з палеантолагам год таму было зроблена. Зноў я чытаю, потым пераказваю. Цікава. Тут гаворыцца аб тым, што вось гэтыя 5 вымірань, якія існавалі мы ведаем, што былі выміранні там. Спачатку першы быў у перыядзе ордовісіан, я не ведаю, як гэта перакладаецца. Ну, калі там яшчэ была вся планета была вадой, і вось гэтае ўсё. Наступны напрыканцы дэванійскага перыяда, і ён амаль всё жыццё воднае, всех водных арганізмаў амаль не знішчен. Трэцяе на канцэ пераміскага перыяда.
амаль 250 мільёнаў гадоў таму была нават горш, но тады 96% всех морскіх арганізмаў знішчылась, і 70% ўжо тады наземных знішчылась арганізмаў. Чацвёртае амаль всех вялікіх рэптылій знішчыла, но дыназаўры тады немнога выжылі. Потым пачаўся юрскі перыяд, калі яны якраз такі выжыўшы дыназаўры такі, ей, наша планета. 65 мільёнаў гадоў таму ён быў. Ну і мы ведаем, як ён скончыўся. І мы, людзі, эвалюцыянавалі з маленькіх млекапітаючых, якія перажылі гэты метэарыт. Кожны з гэтых 5 вымірань змяніла нашу атмасферу, і віды былі павінны прыспасаблівацца, або яны знікалі, то бок гэта тое, што вось там была знішчана там марскія арганізмы і наземныя. Такое вялікая колькасць, гэта не таму, што яны проста за секунду памерлі, а з таго, што яны не маглі прыспасобіцца, не маглі знайсці сябе ежу. Вось. І далей тут гаворыцца, што нават до гэтага катастрофы дэфстрэндзінгу ў нашым сучасным свеце людзі ўжо гаварылі, што пачынаецца наступнае 6-е выміранне з-за ўплыва чалавечства на экалогію, на знішчэнне наваколля. Но тады людзі яшчэ гаварылі, што гэта нейкім чынам можна змяніць і жыць у гармоніі з прыродай. І вось гэтае ўсё. І што будучыня, можна яшчэ выратаваць будучыню чалавеческага віда. Ой. Ну гэта гаварылі тады, а гэта вось зараз. Калі мы зараз, калі гаворыць, што тое, што зараз адбываецца ў свеце гульні, гэта выміранне 6-е, то мы павінны прызнаць, што людзі гэта і галоўная яго мэта. Мабыць, гэта ўвогуле бажественная кара за нашы грахі. Калі так, тады спадзяюсь, што тады думаю, што мала чаго, што мы можам зараз зрабіць. Магчыма, няма шляху далей для чалавечества, но я не буду здавацца, я працягну шукаць надзею у нашай сітуацыі. Інтэрв'ю з эвадэва-біолагам, evolutionary development біолог, то бок эвалюцыйнага развіцця. Вот таму. Я зноў чытаю. У гэтую гульню пагуляць можна і сапраўдную гісторыю нядрэнна вывучыць. Ну, не такую прям, таму што гэтае ўсё, гэта нават не год школьнай праграмы. Ну, вось гэтыя дрэўнія перыяды, гэта там паўгады максімум. Ну, толькі калі вы хочаце прям ісці ў археолагі іменно вось гэтых дрэўніх перыядаў. Но это так. Гэта вельмі спецыфічна, я так магу сказаць. Мы насамрэч больш цікавімся нашай чалавеческай гісторыяй,
А ў параўнанні з гісторыяй нашай планеты гэта проста пары секунд для яе. Но нам цікава толькі мы. Можа, хачу быць палеантолагам і працаваць у музеі дыназаўраў. Ну, толькі уначы не працуй, а то все ведаюць, што ўначы адбываецца ў музеях. А так уся гісторыя чалавецтва на фоне гісторыі планеты гэта некалькі секунд. Так. Ну, у параўнанні з тым, сколькі планета тут жыве. Тут існуе божахна. Ну, яна тут проста разважае наконт зноў дэфстрэндзінга, з'яўляюцца ли людзі з Дум з наступным крокам эвалюцыі, і тады ўжо яе від, да якому яна адносіць, ужо, можна сказаць, вымірае. Або, магчыма, я яшчэ хвалюецца, што нават гэтых здольнасцей Думс не хопіць, каб пераздолець дэфстрэндзінг і адаптавацца да гэтага 6-го вымірання. І тады, магчыма, весь чалавечы від у тупіку. Вось. Но калі ўсё ж такі атрымаецца у наступных пакаленняў гэта ўсё перажыць, то яна не хвалюецца, таму што яе даследаванні перажывуць яе, і яе, груба гаворачы, ДНК, генетычны матэрыял працягне існаваць. Вось, у яе нашчадках. Ну, тое пытанне, якім яна ўсё ж вельмі моцна думае, разважае, чаму прямо зараз і чаму яно так здарылася. Вось. Но, магчыма, дыназаўры таксама пра гэта падумалі тады. Як мы зараз бачым, гэта проста здарылася, ну, не гледзячы ні на ніякія ўмовы. Нічога гэта не выклікала. Но мы, як людзі, заўсёды ўжо будзем шукаць прычыну, і вось гэтае ўсё. Так што вось. Мазутныя гэтыя баблы, пузыркі з пляжа. Напісаў Аарон Хіл год таму з Mountain Knot City.
Калі ўсе часткі Чалавека-павука праходзім, што ёсць? Што, Люся? Ты ў той чат напісаў? Або я тут ужо брэжу і размаўляю ўжо і пра павука, і не пра павука. Гэта пытанне. У меня ёсць, глядзі, у меня ёсць соневскі павук. У меня ёсць і больш старэйшыя гульні пра павука, но з таго, што я магу стрыміць на PlayStation 5, у меня ёсць якой эксклюзіў PlayStation 5, PlayStation 4, а не PlayStation 5, Marvel Spider-Man от Sony. И у меня ён именно у версии для PlayStation 4, то бок я не апгрейдила на версию про PS5, для PS5, потому что мне насамрэч не падабаецца тое, якім яны зрабілі знешні выгляд Пітера Паркера у новых часцінах і вось у гэтым апгрейдзе на PS5. Яны полностью змянілі знешнасць актора. Вось. Як-то так. І таму, калі я буду праходзіць у версію 30 кадраў для PlayStation 4, но на PlayStation 5. Вось. Далей у меня есть Майлз Моралес. Працяга Чалавека-павука другой часткі у меня няма на дадзены момант, і я ў яе яшчэ не гуляла. Вось так вось. А больш старыя часткі, больш старыя гульні нават, а не часткі, таму што гэтыя франшызы, вось толькі гэтыя 3 гульні на дадзены момант выйшлі. Для них мне трэба набываць картку захопа, каб іх стрыміць з старых кансолей. Вось. Вось такія справы на дадзены момант. Но я могу пострыміць Marvel Rivals, калі тебе прям хочется. А ты прахоўвала адна з эксклюзіў. Говорю, я праходзіла яго просто уже на PS4 і Майлз Моралес таксама я уже праходзіла. Так, я считаю, ввогуле пра пузырькі. Чё ты меня оттягиваешь? Карацей, самае цікавае з гэтага артыкула гэта тое, што вось гэтыя мазутавыя плямы або прям вялікія азёра. Хто крычыць? Я не крычу, мне ціха. Гэта ў цябе хтосьці крычыць. Гэтыя мазутавыя, карацей, вялікія згусткі або нават мора. Гэта все з'явілася з дэстрэндінгам. То бок до гэтага такога у прыродзе не існавала. І ёсць спекуляцыі, што гэта як такой выхлап пляжа, і калі ты якімсьці чынам зможаш падарожнічаць па яго патоку, ты зможаш там апынуцца на пляжы. Но гэта ўсё ў тэорыі. Зараз у нас практычная праблема. Адзін з хіральных рэтранслятораў, які мы пабудавалі, ён, карацей, рыск таго, што яго паглыне мазут, і мы павінны штосьці ўжо зрабіць з гэтым.
і зробім, калі другая хваля экспедыцыі прыйдзе. Колькі доўга мы можам чакаць гэта пытанне, магчыма, можна іх патарапіць якімсь чынам. Рэпорты. Наконт войдаутаў у горадзе спутнікі UCA 01-002 побач з чым? Побач з цэнтральным нотам. О, гэта пачатак гульні, зараз нам будуць расказваць. UCA 01-032 знішчыўся з мапы з-за войдаута выбуха. Нічого не залишилось, акрамя велізарнага кратера. Тэрарызм спачатку мы падумалі, но потым хутка высветлілі, што гэта ўсё з-за гражданскага, якога залішылі разлагацца, і не прыкмецілі. Ніхто не прыкмеціў, карацей. Яе звалі Люсі Стрэнд. Гэта Сэма мінулая. Яе імя была Люсі Стрэнд. Трагічна. Яна была цяжарна на 7-м месяцы. Дзіця ўжо назвалі Лу. Яна памерла з-за перадоза лекамі, магчыма, спецыяльна. Но у нас з-за таго, што там все знішчылось, мы нічога пацвердзіць не можам на дадзены момант. Дадзены з камер назіранняў, якія захавались на серверах для аналіза, іх было мала, карацей. Яе муж, Сэм Стрэнд, тады яго не было ў горадзе, і ён хваляваўся, чаму ён не можа сувязацца з жонкай. Ён паспрабаваў павярнуцца дадому, но якраз выбух тады здарыўся. І так як Сэм рэпатрыянт, ён можа перажыць гэтыя выбухі, і ён быў адзіным выжыўшым у гэтым выбуху. Так як памерлая была жонкай тады супрацоўніка Брыджэс, хто сам быў сынам прэзідэнта Стрэнд, публічнае меркаванне наконт арганізацыі было вельмі дрэнным тады. Яно стала вельмі дрэнным. Многія крытыкавалі кіраванне Брыджэсаў за тое, як яны сітуацыю, пасля таго выбуху, што яны за іх дзеянні пасля, і тое, што гэта арганізацыя прыярытызуе толькі саму прэзідэнтку Стрэнд, і ўсё. Хтосьці нават гаворыць, што Сэм Стрэнд сам забіў жонку або нейкім чынам быў у гэтым всем павязан, і што ён павінен за гэта адказаць. Но сама арганізацыя і адміністрацыя Брыджэсу яго захішчае, абараняе вельмі моцна, но грамадству як это цісне на іх. І тады Сэм сышоў, як быццам, што вось ён узяў гэта Господи. Взял всю ответственность на себе за гэты інцыдэнт і сышоў з Брыджэс, звольніўся.
На дадзены момант мы не ведаем, дзе ён знаходзіцца. Репорт справдачы номер 2. Ад каго Люсі? Невядома, калі было напісана. Гэта ад нашай жонкі? Ну, ад жонкі Сэма. Прогресс был медленный, но Сэм наконец пачаў адчыняцца для мяне. Но ён вельмі дрэнна памятае дзяцінства і блытаецца много, блытаецца. Яму цяжка разлічыць сапраўдныя ўспаміны і проста сны, калі Люсі рапортаў наспаміў. Так, ну Люсі гэта ж яго жонка была. Люсі, ты жонка Сэма. Сэм нават гаворыць, што ён сустрэўся за сваёй воднай сястрой Амеліяй на пляжы некалькі разоў, калі ён быў вельмі маленькі. Степ-сістер, сводная сястра. То бок яны не кроўныя. Ну, гэта немагчыма пацвердзіць. Гэта немагчыма ўвогуле. Ну, ён не мог ніяк сустрэцца з Амеліяй на пляжы, тут яна піша. Я нямнога старэйшая за Сэма, но я нарадзілась до дэфстрэндзінгу. І гэты факт уплывае на тое, як мы думаем пра пляж. У маём прафесійным меркаванні пляж гэта проста фрагмент нашага калектыўнага ўяўлення. Такой сумесны сон, супольны сон. Но людзі, якія нарадзілись пасля дэфстрэндзінгу, ужо ўспрымаюць яго існаванне як рэальнасць. Цікава, знаходзіць ли яны камфорт у веры ў тое, што ён дапамагае аб'ясніць такой феномен, як біці, прывідаў і рэпатрыянтаў, як Сэм. Падобна да маёй тэорыі, што Сэм уявіў сваё дзяцінства, уявіў сам успаміны свайго дзяцінстве, а пляжы гэта яго шлях, каб смярыцца з тым фактам, што ні Амелія, ні Брыджыт тады не праводзілі час з імі. Магчыма, гэта і прычына таго, што ён усё яшчэ вельмі моцна трымаецца за вось той падвеску, ну, трымае яе і шануе, якую Амелія яму падаравала. Нават зараз, калі ён ужо дарослы. Можна сказаць, што гэта яго пакрывала бяспекі. Магчыма, гэта нават ключ, каб пераздолець яго афенфосмофобію. Калі Сэм эмацыйна дыстанцуецца ад Амеліі, гэта можа панізіць яго супраціўленне да фізічнага кантакта. Я прапаную гэты падыход на наступных сесіях. Пачакайце. Сесіях, то бок яна была яго тэрапеўткай, і ў іх стасункі, ну, як бы, гэта не этычна. Гэта не этычна. Нельга сустракацца з пацыентамі. Гэта як бы... Я не супраць. Но. Так, 4-я справаздача ад Люсі. Я вырашыла
іншы падыход да яго паспрабаваць. Я прапанавала сустрэчу з прэзідэнткай, но трэба, каб ніхто нічога нікаму не гаворыў. Таму што інфармацыя, што яна наведваецца да псіхіятра, можа, карацей, паўплываць на яе рэпутацыю. Гэтая сустрэча павінна была быць запісана проста як інтэрв'ю. Я пачала з пытанняў пра дзяцінства Сэма, на што прэзідэнтка адказала, што ёй вельмі жаль. Яе прамата шакавала мяне, я павінна прызнацца. Яна гаварыла, што ёй вельмі жаль за тое, што яна падвяла яго фізічна і эмацыянальна, як маці. То бок, што яна з ім не бавіла час. Інадзі гэта адчувалася, як быццам яна прасіла, выбачалась перад сынам, як быццам я была яе не сынам, як быццам яна, карацей, з Сэмам размаўляла, а не са мной. Яе чэснасць была, уразіла мяне, і, добра, карацей, я яе васпрыняла. Прэзідэнтка распавяла, што яе дачка Амелія тады за Сэмам даглядала, калі яе не было. Яна дэталі не распавядала, но яна таксама сказала, што ў Амеліі таксама ёсць думздольнасці. Яна гаварыла, што яны часта з Сэмам гулялі на пляжы. Цікава, што прэзідэнтка Стрэнд прапанавала, што іх час, якой яны правялі разам там, мабыць, таму Сэм мабыць, гэта і паўплывала на тое, якім Сэм зараз стаў, на яго стан на дадзены момант. А калі пацыент дужа добра, у любым выпадку, гэта нельга, гэта забаронена у практыках псіхіятраў. То бок, калі гэта дазнаюцца, калі гэта ліцэнзіраваны псіхіятр, то гэта, ліцэнзію могуць адабраць на захадзе 100%. Гэта не... гэта важная рэч. Справадача номер 8. Некалькі дзён пасля інцыдэнта ў маім офісе я падала на ўвальненне. Класічны кейс контрпереноса. Гэта калі тэрапевт, псіхатэрапевт, вось за гэтага, за тое, што тут зараз пішацца, вось па гэтаму нельга. Тэрапевт пачынае эмацыйнае вавлічэнне ў жыццё іх кліента. І мая прафесійная гонар не дазволіла бы мне працягваць працаваць далей з Сэмам. Я адчуваю віну, так як у нас зараз і так мала псіхатэрапеўтаў адукаваных. Многа з маіх кліентаў, ім будзе праблемна знайсці дапамогу. І пасля таго, што здарылася з Сэмам, я не бачу ніякіх іншых варыянтаў. Шчыра гаворачы, я ўжо змірылась. Я раблю гэта для Сэма, каб
загладзіць сваю віну. Я ніколі нармалёва не выкарыстала бы гэтага слова, но я сапраўды веру, што яго афенфосмафобія была вылечана. Ён так много прагрэса паказаў, што яго у яго ўжо няма такіх траўматычных досведаў зараз, не здараюцца такіх праблем. Я сумняваюсь, што сімптомы калі-небудзь павярнуцца. На маё здзіўленне, у прэзідэнткі не было ніякіх пытань да нашых стасункаў. Яна нават была рада. Спадзяюсь, што гэта значыць, што я хутка прыяднаюсь да сям'і Стрэнд і разам з гэтым новым жыццём, якое расце ўнутры. Яна ўжо забярэменела, яна толькі тады такая, типа, гэта не норм. Точнее, карацей, яна стала цяжарней, і потым такая падумала, што не норм гэта стасункі з гэтым. Гэта, просто гэта хворы чалавек, ён як пацыент. А у лекараў нават псіхічных лекараў, псіхатэрапеўтаў, у іх ёсць уплыў у гэтым плане на сваіх падапечных. Адкуль вам вядомы практыкі псіхіятраў? Вы практыкуючы псіхіятр? Нет, гэта всем вядомая рэч. Зараз, не ведаю, як у вас, но зараз многія ходзяць да псіхіятраў. То бок у маім асяроддзі многа хто ходзіць. І гэта я сябрую з псіхіятрамі. Гэта вядомая рэч, як бы. Так, у кожнага псіхатэрапеўта ёсць свой псіхатэрапеўт, і яны спецыяльна шукаюць, яны не ідуць да сваіх сяброў, з якімі яны вывучались у універсітэце, якія таксама ўжо працуюць, як яны працуюць. Не, яны спецыяльна шукаюць кагосьці, у якіх у іх няма ніякіх сувязяў, у якіх няма ніякіх да іх адносін, стасункаў, дакладна да гэтага, каб іх і не жалелі, каб у іх была рэальна сапраўдная магчымасць паглядзець непрадвзята на іх псіхіку. Вось гэта і ўсё. Пазнаю мяне з адным. Мы пойдзем у рэйд на аднаго, калі хочаш. Дзе яна? Яна стрыміць, не стрыміць? Не зараз, я яшчэ буду гуляць. Яна стрыміць. Можаш прыйсці пазапытаць. Я бачу у фільмах, яны малі стасункі, шмат іх малі. Гэта дрэнна, гэта неэтычна і такіх, карацей, гэта не лекар, гэта не прафесійны псіхатэрапеўт. Гэта супраць усіх практык. Не, сябраваць? Так, я ж не са сваім сябрую псіхатэрапеўтам. Мабыць, у мяне ёсць псіхатэрапеўт. Мабыць, таму я так добра ведаю. Говорю, я не сябрую са сваім псіхатэрапеўтам. Як это так? Все, мы дачыталі. З гэтым стендапам мы сканчваем стрым. Ладно, не жартую. Мы пойдем яшчэ далей. Так, стоп, что тут яшчэ? Тут музычка, мануальчик. Мне дозорки. Ты хочешь прям на прыём? Не, смотри, на прыём можаш прыйсці да зоркі, і каб яна цябе прапанавала, то бок чалавека, якога ты ўвогуле не ведаеш.
То бок або калі ў цябе сябар якой-небудзь ходзіць да псіхатэрапеўта, ты карацей запытаю сябра, каб сябар у свайго псіхатэрапеўта запытаў якога-небудзь псіхатэрапеўта. І дакладна яшчэ лепей, каб гэта была твая праблема. То бок калі гэта я не ведаю дэпрэсія, то бок ёсць прям псіхатэрапеўты, якія на гэтым спецыялізуюцца, або калі гэта я не ведаю крыза сярэдняга ўзросту, на гэтым таксама есть людзі. Ну карацей, каб цябе парэкамендаваў хтосьці з прафесіяналаў іншага прафесіянала. Вось. А што калі яна мне спецыяліста трэнага парадзіць? Гэта нармалёва. Яна, мабыць, яна цябе можа параіць нават, я не ведаю, якога-небудзь доктара навук, супер-пупер гэтага дасведчанага чалавека, но цябе ён будзе не падыходзіць проста ніяк. У вас будуць, я не ведаю, розныя ментальнасці. Вы можаце проста не падысці адзін аднаму. А цябе можа падысці якой-нибудь студэнт, якой толькі выйшаў з універа, вось яго падыход, вы проста можете сложыць. Тут вось як проста стасункі ў рэальным жыцці. Паглядзі-ка. Это тое, як свет выглядаў сотні мільёны гадоў таму. Тады быў толькі адзін вялікі кантынент. Пангея ён называўся. А ты ведаеш, што гэта? Луна. Я пакажу цябе сапраўдную хутка. Абяцаю. Весь наш свет будзе твой, каб ты яго даследаваў. Ты зможаш пайсці куды захочаш, нават на Луну. Я без ліцэнзіі нікуды не пайду. Без ліцэнзіі псіхатэрапеўта або тэрапеўткі. Насамрэч, у нас ужо стасункі. Яны парасацыяльныя гэтыя, но стасункі, на жаль. Так што вось, у нас нічога не атрымаецца.
scan. Have a pleasant journey. Може так само сходіть, вони мені нешта скажуть добре. Ну, залежить від твоїх проблем, нейкі можуть... Як это? Магчыма, тебе патрэбна наадварот шокавая тэрапія. Weapons restrictions lifted. Каб сядзелі рофлілі на спакут. Не, каб ты гэта ўсё пераасэнсаваў, або проста зразумеў, што твои пакуты насамрэч не пакуты. Бывает такое, что их некогда сидит у Спарна и у инструмента тет-а-тет у Сопрано. Ну, я ніколі не бачила ў жыцці, но бываюць кансіліумы, так. Ну, бывае, калі адзін... Ура, я яе дакачала. То бок... Ну, я только чула, что вось один психотерапевт такой, ну, разумее, что яму тут трэба дапамога, вось, або, магчыма, можа быць, што психотерапевт увогуле можа сказаць, што не, я тут ніяк не дапамагу, гэта не мае... Тут лепей дапаможа вось тот вось мой сябар, якой там праходзіў именно працу, напрыклад, з траўмамі, якімі-нибудь ахвярамі именно домашняга гвалту, напрыклад. То бок ёсць тэрапеўт, якой у асноўным спецыялізуецца, напрыклад, на дэпрэсіі, на вось гэтым усём, на выгранні на рабоце. А ёсць, якія больш именно на прамацоўванні именно траўм, у ахвяр именно гвалту, вось гэтае вось всё. А можа такое быць, што у чалавека гэта было, то бок яго псіхіка забыла пра яго траўматычны досвед у дзяцінстве, напрыклад. І гэта ўсплыло падчас сеансу, і тады псіхатэрапевт можа вось прыгласіць другого психотерапевта, якой вось спецыялізуецца на таком, або ўвогуле перанаправіць яго, сказаць, все, я тут уже все зрабіла, ідзі да яго, ён вось з тваёй вось гэтай траўмай далей будзе працаваць. Як-то так. Deploying.
Good work. Thank you for your contribution. И такие сидят, и только погляди на гэтага ёлапня, такие га-га-га. Ну, не, ніхто не будзе так рабіць. Не, пакуль не пайду, пачну з таго, што стану паганнікам спачатку. Яшчэ некалькі траўм тут пазбіраю. Так. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scan bridges ID. Verifying weapons restrictions lifted. Мужики не ходят к психиатру. Угу. А девчонки не какают, не пукают, не потеют. Угу. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Hey, set up. What? Thanks. Где моя зорочка? Good work. New order available. Please access to beginning scan. Have a pleasant journey. Order assigned. Beginning scan. Have a pleasant journey.
weapons restrictions lifted. Мужики споткаются с психиатрами. Ну так, именно с психиатрами, не психиатрками. Угу. Так, так. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Зорочка, давайте сюда. Oh, by the way. Good work. New. Тысяча килограмм. Вы охуели. Вы охуели. Пробачьте. Тысяча. Ой, Зорка, а ты что? Ты ж стримишь. Что ты тут робишь? Зорка піша: няма істоты ў гэтым свеце, што зяе ярчэй за цябе. Калі я ўспамінаю пра твае існаванне, я пачынаю усміхацца, калі сонца сыдзецца з зямлёй, на маіх вуснах будзе твоё імя, бо ніводна зорка не можа свяціць яшчэ за цябе. Дзякуй вялікі. Гэта яшчэ адна паэма. Што ты тут? Гэта зорку абвінавочваеш. Пипец. Пипец, сколько груза. Нет, давай. Давай ты свои 1000 килограмм просто засунешь. Все. Deep Dark Fantasies. Perverted Mind. Шо? Шо? Order assigned. Deliver.
Нам всім разом треба. Групова терапія. Купальское обострение. Так. Thank you for your contribution. Так, і мені зараз цікаво, ось вона буде летіти за мною? Коли я зараз заблю так, ось. Вона полетить за мною? Ой, і вона полетить за мною! Все, це імба. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Ну тоді насамрэч гэта можна доставіць, той 1000 кілограм. Sand for the bridges. Не вельмі хочеться, но можна. Ну реально, ось так от. Hey, Sam. What? Стабілізатор. I've got something for you if it won't be a burden. Вот. Зорочка. Зорочка. Thanks, Sam. Good work. Так.
Beginning scan. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning the bridges ID. Verifying ID. Weapons restrictions lifted. Это апошні тяжкі кроки, які я йшла праз всі ці гори, просто зараз робимо, наконец-таки, розпакуки. І прийдемо до нашої мети. Давай зорочку. Давай Ні, не дасть. Йому треба тут 1000 кілограм, блін. Ой, як треба, просто неймовірно. Ні. Ні. Насамрэч, колькі у тебе керамікі? Я бы туди забрала зараз кераміку і добудувала би шашу. Тільки нікому не говорить, що я тут займаюсь добудовуванням шаші.
restrictions lifted. А увогуле нам треба піцу доставити ще. Тому чуваку. Ну, гэта треба у гэты Лейк-Сіті. І потім ад яго взять трак і просто на траке туди приїхати. Ой, мені так само їсти, сам же хочеться. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Card. Greeting. I see. Вітанки, Сэм. Вітанки. You should take this. Duke. Good work. Это что-то Be сюжетное. advised that container's chock full of Vogue. If it springs a leak, you'll be in a cloud of toxic fumes before you know it. If that doesn't sound like fun, maybe pack some extra repair spray. We take such risks because it... So if you can deliver it... А 2 тележки можно с собой брать? Так. Насамрэч хацела яшчэ яе матэрыялы выгребсці. А дакладна яе кераміку. Weapons restrictions lifted. Не, тут есть лимит. Ай, Beginning scan. Scanning bridges. керамики не будет. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All Познание weapons will be зараз. locked until departure. All clear. Нажали. Sam Porter Bridges.
Що я ще хотіла зробити? Ось гэта я хотіла зробити. Тыц. Thank you for your contribution. Я зараз хутка зроблю ось так. Weapons restrictions lifted. Так, пакуль паляпшаецца, маленькі перапынак. Structure upgraded. Вітаю, Олексій. Я тут зараз розвожу, або Алекс, скажи. Я тут зараз розвожусь, ось гэта все, і немного отбегаю на перапынах, пакуль мы тут лётаем. Ну, туды і сюди. Та який пінг? Не треба пінг, це зараз синглплеєрна гульня. Так що все, пінг за
не має ніякої ролі. Scanning bridges ID. Verifying ID. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Ну, мені добре, у мене 60 FPS. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Может быть, Weapons detected. может. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Тысяча 144 Гц, ну, Hey, не Sam. ведаю. Tough. Ой, а на що я взяла? Я ж все равно... Блін, треба було брати кераміку, я є. А не гэтую замову, на що? Thanks. Хоча не у яє, а у його. Ладно. New order available. Please access delivery terminal for further information. Ти доходь. Так. Тиць. Угу. Ну так, 100 Гц, тоді пінг 0, ну пінг 0 у синглі, тільки так. Так, ось отсюда. Все, йде у трак. Это йде сюди. Гэта іде сюди. Гэта перапрацоўваецца. Thank you for your continued support. Угу. Так, ботик у меня пойдет. Да, я е. Thank you for your comment. Мы берем вось гэта. Вось гэта. Грузим гэта ўсё у наш трак. Загрузили. Order assigned. Пачакайце, гэта яшчэ не ўсё. Глядзім. Ладно. Так, сюди. Гэта сюди. You're welcome.
Так. Так. Бярем. Вось гэтае вось. І вось гэтае вось. Вось гэтае вось. Угу. Так, ну що, ми готові? Ми готові. И я бы взяла... наприклад, винтовку. На усякий випадок. Не ведаєш ж ніколи, куди потрапиш. И поехали. Биби. Давайте все ж таки до доктора зараз хутенько завітаємо. Чистка на жикованізму і висить. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Wszystko ўсё нашыкавалі мы і лічымы і паліцейцы. Так. Так, мне трэба цялежка. І вось гэтае вось усё было б добра, калі б на яе памясцілася. Ладно, пойдем у два захода. Ну, до машины и назад, до машины и назад. Weapons restrictions lifted. Ежик польский. Это я разумею, что польский. Wszystko все наши кавалишмы мы приготовали. Наши кавалишмы. Угу. И лечимы. Ну, и я про это зразумела. Ты это не треба. Одинная моя проблема это наша кавалишма была. Вот так.
Хьюстон, у нас проблемы. ID. У нас кончилось место. Clear. Weapons restrictions lifted. Beginning scan. Scanning bridge. Is ID. Verifying ID. Clear. Weapons restrictions lifted. Yeah! Later now I'm going to the store for Żabka for some. Oh, I know about the store named Żabka. І Бедронка так само буде. I hope you're going to have a nice experience there. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Знову екрани, так. І згодна. Weapons restrictions lifted. Ну все. Там все. Так, у меня питание. Питання нема. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. До речі, вітаю, Візантік. Decontaminating suit. All clear. Oh, that's horrible. You don't have any chocolate or anything like that? Вітаю. Milk is something. Honey is great with tea too, if you don't have any cookies. What the fuck, motherfucker? Не ведаю, что у вас відбувається. Но вельми цікаво. Well, if you like coffee with tea, then that's a good idea, but if you do not... All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Well, yeah, that's a problem. Так, ну шо?
Капец. Let's do it. Ніж нема. Ну, я не падтрымліваю, калі што. Ладовка есть пусто. Ну, лепей ідзі тады, мабыць, спаць адразу. Thank you for your contribution. Ура, ура. You're welcome. Beginning scan. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. А, все. Ух, я думала, что я что-то забыла, но нет. Под нами привиды. А мы такие на шаше едем. На шаше. Still got me.
Ну, добре, що тут іде дощ. Тому що ось твої вороги не будуть залипатися на нас. Вони бояться теж. Дождь! Учепитесь. Нет, я них это не побудую. Так что мы просто едем далее. Две тысячи. Да идите в баню. Давайте я лучше в этот мост. Его же это будую и все. Тримайте еще уже пофиг. Please stand clear of the designated construction area. Please stand clear of the designated construction area. Construction complete. Bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Oh, they... God damn. Все, зорочка готова. Ура! You know, I still can't believe we got... Thanks again. Good work. New... Не. Так. Не. Ну, можно. Не. Ну, ладно, не. Вот это. Order assigned.
Не, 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 не. Не поеду. Не. Сюда. А у меня тут ничего не лежит? Не. Не лежит. Ну ладно. Не треба було. Beginning scan. Have a pleasant journey. Safe travels. Safe travels. Ой, зараз треба тут зарядитися. Weapons restrictions. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying По ID. максимуму просто. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Charged up. Weapons beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Так, спочатку до фотографки, потім знову в цей город. Ось. Далі не вірю. Можна по сюжеті поспробувати, но я хочу тоді докачати ось ту, яка дала нам гранатомет. Мабуть, вона нам дасть там гранатомет другого і третього уровня. Думаю. Або гранатомет тільки одного уровня. Що якби дренно. Так, ну саме ж це не треба. Нам це не треба. Потому что тут и так равнина, можно так сказать, плюс-минус. То есть там уже в поезде шаша. Но в самых тяжких местах шаша есть. Все. Это главное. Rest is advised. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Oh, you're here. Good. Never thought I'd receive a delivery in such excellent condition. О, шотган другого уровня. Сюди. Треба її укачати. Будь. Look, it's kind of pathetic, but I got you a little something. I understand if you don't want it, of course. Смолы. Ну, такое. I hope we get to... Good work. New. Не, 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 не. Хотя вот это можно. Но не хочу. Так что вось и вось. Order assigned.
Тумп-тумп-тумп-тумп. Все, я готова, я готова. Ой, я докладно нема більше нічого. Ні. Ну, можно взять просто как бы не это. Да и не ехать каждый раз. Хай лежить. Коли не довезем. You'll come back again soon. Right, Sam? Good morning, Sam. Weapons restrictions. Заряжаемся. Не працює кофай? А що ти хочеш зробити? Наїм. Жабка не откроется. Поехали. Ну все, тобі не треба, божухля. Блин, я переехала керамику. У меня моя керамика. Ну, мне вельми приємно, но як це сказати, лепш себе купи печиво. Мне приємніше буде. Пінг буде. Я уже з гэтым живу вельмі довго, вельмі паспешна. Нават перамагаю у гульнях нейкім чынам з гэтым пінгам. Зато вось больш гуляю у сінглплееры. І так само добре. О, только что мне пришло в голову, что синглплеерные гульни это однокористанецкие гульни по-белорусски. Вот такие вот. Ой. Пироги. Ну и... А минусы где?
Ну, гэта гульня такая. Сумная просто. Тут постапокаліпсис, люди по адзіноце жывуць. Гэта атмосфера. Beginning scan. Scanning bridges Skype. ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Decontaminating Так, soon. так. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Усё так. Мінуси, адсутність плюса. Там унизу PayPal. Ну, повинен быть PayPal. Hey, Sam. Wow, you... Thanks. Good work. Ой, так, зараз. Thank you for your continued support. Яшчэ можна у Твічэ купіць гэтыя, як іх там, біцікі. І вось імі можна. Я думаю, ты збіралася нас адправіць да псіхолага. Ну, як? Як я павінна гэта рабіць, па-твойму? Там адсоткі вялізныя. Ёсць сапкі, так, а ёсць асабістыя яшчэ чыры. Гэта такія поінты, якіх можаш проста колькі хочаш данаціць. Вось. І за іх тебе таксама ты там можаш за іх вылучыць сваё паведамленне, каб яно было велізарным. Там, па-моему, 100 чыраў гэта $1 або 1 цент. Штосьці такое. Так, мне трэба вось гэтую сваю машыну паставіць на месца. Добра. Вось на гэтае вось. Storing. Добраніч, Візантик. Разумею, давай. Солодких снов. Ой. Ладно, пофиг. Не то отправила? Ну и ладно.
Have a pleasant journey. Пэўне набярэш всех за рукі і вядзеш. Но насамрэч гэта сама дапамога, то бок нават калі вось так вось прывесці да псіхіатра, калі чалавек сам не хоча, то ты нічога не зробіш, то бок ён проста не будзе размаўляць або будзе хлусіць. І вось гэта вось усё. Тут трэба быць самім зацікаўленым у гэтым усё. Weapons restrictions lifted. Добраніч, добраніч. Ура! Дякую великий за 100 битиков. Войс пришло. И это все официально простичь, тут внимание. Ну, есть, видишь, обдираю, конечно, но я всех обдираю. Ну, гэта яшчэ не так дрэнна, я так скажу. З сабак, з падпісак мне увогуле там 30% капае адсотку. То бок у Беларусі сабка одна каштуе $1. То бок 3 там з чимсь. Ну, 3,5 рубля, наприклад. Вот. А я з 3 рублей отримали в 1. Максимум, по-моему, мабуть, навіть менше. Ну, і я ще не виводила оттуда гроші. Тобто я така, там покуль там мало, а для виводу треба $100 і более. Так що там покуль все копится. Покуль Трамп інфляцію розганяє американську, якраз уже $100 буде $1. Ну, як це, обесценить. $100 буде $1 рубль. Белорус. Ой, там мільйони купиться, так. Будуть зайчики, так. Ой, тут тяжко. Давайте спочатку. Тут все разнесем. Это мы сами будем разносить. О, чудовно. Поместилось. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted.
привиды. Я хоть покажусь какой. Тьфу на тебя. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Sam. Sam. Tell me, Що ти мені лишиш? Кераміка мені треба. Alright. Good work. Order assigned. Delivery parameters updated. Time limit set. Best of luck. Так, это зараз буде апошній круг і все. І я беру, ну і зараз тут по этому два зараз залишилось бункера. І йдемо до этого. Якої руїнт? Якої руїнт? Ви що? Все, чинимся. Все полностью.
полностью повернули мощность нашим контейнером. Летим далее. Зачем подшинили? Повернули мощность. Have a pleasant journey. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Keep on keeping on. Still alive? Guard, thank Навіть одну зорочку ми не прокачали, ну капець. Here. Дякую велике, но у меня нема места просто на это все. Нема места. О май гад! О май гад! Рейд! Вітаю рейдеров! Ми тут доставляємо скрині. Ось. Так ось. Насамрэч мы уже, мне здаецца, у апошняй траціні гульні. Так што вось такія справы. Я зараз апошняе кола тут раблю доставок і ідём потым па сюжэце. Ну, я тут уже все побудовала, всю инфраструктуру, мне тут просто от кропки до кропки я зараз лётаю и всё. Тобок нават хардкору уже нема ніякого. Я ще раз дякую великий, що граєте.
За гэта і ўсё. Вы там, да рэчы, у каапе десь, не? Або мне падаецца. Ой, Вокс, ну что ты мои старые фотки, блин. Воды, ой, за что? Да растягиваю я все, что можно. Угу. Дякую, дивіться. І, до речі, хто зараз буде засинати, офісно. Не з НМС ніяк вибратися не могу. НМС? Що таке НМС? А, No Man's Sky. Я бачила, що ти гуляєш у No Man's Sky. Будь людиною, але не креветка. Я креветка у душі. Добраніч, добраніч. Я гуляла у No Man's Sky на релізі 30 хвилин і все. І більше не гуляла. Ну, я чула, что она там уже супер-пупер, як ее доробили, переробили, но уже как новая гульня. И вызывает тоже все. Но я говорю, я не гуляла такой. І не ведаю, коли буду гуляти, не буду. Ну так, мені падаецца, за это будзе экспириенс. Ну, не як бэстрейдинг, но у гэтым же плане, что ты такой, все заапгрейдить, все за гэта назбирать. Тое, сёе. Вот як я тут хожу, просто, ну апошняя скрыня, апошняя доставка, ну ты же так близко, ну тут. И вот 5 годин спустя мы побачили ровно одну кат-сцену. Ну, як бы. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Як би ось такі справи. Калі мне ты зараз не дашь зорочку, я тебе сколько вось принесла. Давай. Не, яна не даст мне зорочку. Не максимум вот на 4-ю я еще нацягну. Якасныя опенворлды, яны такія сапраўды якасныя, не то, што іншым часам налепяць. Так. Тут все-таки, ну, пробачьте, тады я зараз яе докачаю до максимума. Потому что яна тут ракетницы мне дае, мне ракетницы трэба. Set this aside for you, thinking you might like it. Do you have room to carry it? Давай. Take care. Good work. Deploying.
40. Я обещала пойти по сюжете. Ладно, не, все. Я обещала. Это апошняе коло. Все, нам дали хоть ракетницу, хоть з ёй будем. That weapon is equipped with an advanced targeting mechanism. If you lock on and fire, you'll see exactly what I mean. Вырабляем. Окей. Order assigned. Delivery. Такой, як казать. Моцний каратей у нас. Як його? Моцная зброя. Потужний, так. Так, она уже утекла. Weapons restrictions lifted. Structure upgraded. Так, обережно только опусти меня. Ты сказала обережно? Ну ладно. Будуем. Ну, поляпшаем. Хорошо. Все.
Structure upgraded. Тут. Всё, полетели. На сюжетную миссию. Тын-тын-тын. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. Pleasant journey. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Have a pleasant journey. Delivery complete. Displaying performance evaluation. О, ура, Зорочка. Cargo address to port. Thank you for your continued good work.
your contribution. Давайте тогда возьмем... Что мы можем взять? Маску. Тын-тын-тын-тын-тын. Так, а што я магу зрабіць сябе? О! Вось гэта зробім. Все, я готова до пригод. Have a pleasant journey. Тільки я зараз думаю, мабуть, змініть мені екзоскелет, який на мені зараз. Ну, з іншого боку, гэта будзе па-за гарамі. То бок, вось я зараз горы пройду, а тут уже не будзе гэтага. Як яго... Снегу? Бок я зараз снег весь прилечу. Так, самое ближайшее это вось гэта, по-моему. Хотя не, во. Вось отсюль пойдем. Вот отсюда. А вось тут яшчэ у кого-то штосьці. Хотя тут прывіды. А не прывіды. Вось тут прывіды. Тут прывіды. А тут их не будзе. Ну давайте долетим, яшчэ поглядим. Тогда справа, правда, пойдем. Где не будет проведу. Так, докладно справа пойдем. Все, я памятаю. Там якраз добрый шлях был. Ой, блин, я там бачу ворога у лагера, я не взяла гэту. Я не взяла бола зброю. Тогда мы что? Тогда мы повертаемся за бола зброю. Но не так далеко, а просто до наиближайшего бункера, якое вось тут вось у гэтай вось женщины. Мы берем бола зброю. Там зараз тут хутенько з ними всіми розібратися.
Ну, насамрэч разабрацца, калі яны да нас будуць залупацца. Калі яны не будуць залупацца, то і разбірацца не трэба будзе. Мабыць, мы праз стэлсімі выходзілі там Verifying ID. на дыме. Clear. Weapons detected. Было б добра. All weapons will be locked until departure. Па All стэлсі. clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Weapons restrictions lifted. Насамрэч, я думаю, мабыць, усё ж таки зарабіць тележку, тому что мне не падабаецца, што я зараз іду туды направо-налево, колыхаюсь. Мне бы не хотелось туды. О, давайте я попробую справа обвести просто и всё. Так, треба було ще тележку брати. Ну, хоч привіда тут нема, на гэтым. Дякую, великий вольне. Что-то мне подсказывает, что тут треба было брать много усяго там всяких лестниц. Что-то есть. Лестница. Окей, хоть что-то. О, мы можем ховаться тут в дыме. Не падаем. Яны прямо на моем шляху. Ой, який добрий день. Что?
Бей. Отшапитесь. Talk about hitting the wall hard. Все. Вось там апошні горад, якой мы павінны былі бы падключыць, калі б яго не знішчылі тэрарысты, і вось тут вось перад ім ён весь у гэтым мазуце. Вось. І там Амелія, типа, яе захапілі. Вось. А той горад там ужо, по-моему, немагчыма. Нічога. Ну, як гэта. Ну, карацей, ён знішчаны. Next level trust is you. Next level trust is you. Треба отпочнуть. А, тут не легче прям. Попьем водицы. Так само попью.
processing. Мы уже побач за этом, с терминалом опошним. Next level trust is you. Next level trust is you. True love is in that I know. True love is a man. Виглядає як криш. Sam, you need to get those materials processed in order to finish the Cairo relay. Ну, ми скончили главу. Good job, Sam. Now access the terminal and bring the relay online. Теперь подлучить до терминала и подлучи його каратей. Recognized, у нас все recognized. Все, херальный ретранслятор подлучился до сетева. And with that, we're all linked up. Все, Once you мы cross the tar подлучены. belt, the end will be in sight. We're this close to Emily, to America's second chance. Edgenut City awaits. The staff we're sending will start by building a safe house. Over time, they'll expand their operations and establish a new facility. In doing so, they'll carry on the legacy of the brave souls lost to the tar. All thanks to you, Sam. Now, let's figure out how to get you across this tar belt. Все, теперь треба буде придумать, як пересечь гэты мазут. Но перед гэтым... Не перед гэтым. Гэта мы уже будем рабіць не сёння, потому что я стомилась. Но на будучыню
Хотя нам сюда не треба будет ничего доставлять. Ладно, хай будет, господи. Все, мы идем зараз тут у бункеры отпочнем. Якой хтосьці тут вельмі добра пабудаваў для нас. І пойдзем спадкі. А далей ўжо пойдзем наступным стрымеем. Мабыць, там ужо будзе канцоўка гульні. Но гэта будзе не канцоўка нашых падарож. Я вам гэта гарантую, таму што будзе яшчэ DLC. Ну, так. Так, гэта ўжо 30 разоў пажартавалі мы наконт Трампа. Тут так яшчэ прыкольна, што калі здарыўся Death Stranding, гэты прэзідэнт, ну, тут не называецца, як яго завуць, ён типа тады сам асабіста кіраваў даследаваннямі па ББ, па вось гэтым дзецям. Вось, таму што толькі яны маглі бачыць, ну, дзеці народжаныя ад памерлых мацярэй. Вось, як бы не актуалачка, ні на секундачку. Вось, ну, таму што калі хто не ведае, то па лору гэтай Бібі, гэта Бридж Бэйбіс, і у іх яны нарадзіліся ад мацярэй, і мозг якіх ужо памёр. Вось. І такім чынам яны паміж смерцю і жыццём былі народжаны, таму яны могуць бачыць гэтых прывідаў, вось, но яны доўга не жывуць. То бок па лору гульні яны жывуць год, і вось іх можна выкарыстоўваць. Ну, год-два максімум, то бок дакладна няма таймера. Но вось. Вось так вось. Так о чым я? Вось тадышні прэзідэнт Амерыкі, калі толькі здарыўся гэты Death Stranding, выхад гэтых прывідаў смерці, выбухі пачалі адбывацца, калі людзі паміраюць, ён сам вось гэтую праграму распачаў гэтых эксперыментах над мацярямі і дзецьмі. Вось, і ён і загінуў у адным з выбухаў у манхэттанскім гэтым. На Манхэттэнскім востраве там ёсць спецыяльная ваенная база, дзе вось гэтыя все даследаванні праводзілись і праводзяцца. Ну, не, зараз не праводзяцца, но раней праводзілись. Вось, то бок там Манхэттэнскі праект, гэта праект па ядзернай зброі. Ну, карацей, все ведаюць. Не буду тут раз гэта. Вось, і вось так вось, і ён загінуў, гэта прэзідэнт, таму што ён сам, собственно, лічна захацеў назіраць за гэтымі эксперыментамі, іх, як казаць, кіраваць над імі. Вось так вось. А што за 31 раз? Я не зразумела. О, можна зараз вось гэта зняць, а вось гэта павесіць. Закруцілі, так. Ну, просто я лёгка бачу Трампа, вось, як бы чалавекам, як, карацей, што Трамп санкцыянуе такія даследаванні. Вось, яшчэ сам будзе назіраць над імі, ну, як бы гэта гучыць всё вельмі праўдападобна. Ну і пра то, гэта ж гульня выйшла падчас першага, гэта гульня выйшла ў 19 годзе падчас першага срока Трампа. І тут прям ёсць персанажы, якія, типа, жылі тады, ну і, типа, тут здарылася ўсё ў 19 годзе.
вось або ў 18, ну не суть. І ёсць персанажы, напрыклад, старык, якой такой: я памятаю, якой быў стары свет, і зараз хочаш, каб павярнуць Амерыку, а ты ведаеш, якая была Амерыка, як там дыскрымінавалі? Вось я з Мексікі прыехаў, ведаеш, як там дрэнна, типа, граніцу праходзілі, да яшчэ прыдзірались, у краіне, типа, дзяржава да цябе дрэнна ставіцца, вот это вот всё, это такой. Окей. Ну я ўпершыню гуляла ў 19-м годзе, тады была вось гэтая всё сцяна, вось гэта ўсё, і тут прям напрамую пішацца і пра сцяну, і пра вось гэта вось усе гэтыя практыкі Трампа. А зараз я прям прадстаўляю, як прям зараз Кадзіма сидзіць і просто вось апошні, ведаеш, таму што тут гэта было именно ў эмейлах, то бок гэта не ў дыалогіях, а тое, што тебе пішуць персанажы. Дарэчы, эмейлы, мы павінны іх зараз пачытаць, калі там прыходзілі. Да, нам прыходзілі вось такія эмейлы. І я прям уяўляю, як прямо зараз Трамп, ой, какой Трамп, Кадзіма сидзіць і пішуць все гэтыя эмейлы пра тое, што а ўяві сябе ў старым свеце, я не ведаю, быў прэзідэнт, якой абяцаў спыніць все войны на планеце за 3 недзелі. 3 тыдзені, прабачце. Ну, тут просто пішацца в таком стылі, то бок. Іншыя персонажы, які, типа, жылі до катастрофы, такі, уяўляеш, Сэм, што, типа, было? А, жарты про Трамп, да, так, 31 раз з Ілоном придумали. 24 гадзіны. Уяві себе, Сэм, я на паўшляху да туда. Адразу як і даруй. А, і он сам пашоў дастаўляць штосьці. Так, нам зараз пішуць персонажы, ты ведаў, што там ёсць гарачыя істочнікі, і калі там спыніцца і адпачнуць, то у тебя все восстановится, нават батарэя перазрадзіцца ад гарачых гэтых істочнікаў. О, гэта біолог. Разве абяруць 3 раз? Не, там ужо карануюць тады. Калі абяруць 3 раз, то ўжо пажизненна гэта будзе. Прызыванне аб'ектаў з таго боку праз мазут. Сам я аналізавала мазут, ну, тыя абразцы мазуту, якой ты мне прынёс. І насамрэч ён проста выглядае як наш мазут, но у яго зусім іншыя хімічныя свойства. І ён не падобны гэта чорная субстанцыя не падобна ні на адну існуючую на планеце. Ну, то бок мазут яны проста так называюць яе, а гэта не сапраўдны мазут. Тое ж самае можна сказаць з страты з той почвы, якую мы взялі там, дзе была знайдзена тая пупавіна старая. Ніякія іншыя дэпазіты не схаваліся, акрамя вось гэтых, як быццам яны з пляжай.
Это літаральна рэч вымірання. Падаецца, што аб'екты паглынулись у гэты мазут, ну, грубо говорячы, мазут. Яны часткова, но не цэлым перамясціліся ў іншае месца. Магчыма, на пляж, мне падаецца. Такім чынам, калі ты кідаеш выбухоўку кінуў тую ядзерную зброю у тое возера, магчыма, ты адправіў яе на той бок. Но, магчыма, гэта палка о двух канцах, так што гэта можа значыць, што рэчы могуць, адпраўленыя на той бок, тэарэтычна могуць павярнуцца назад. Гэта магло бы патлумачыць нейкія фантастычныя гісторыі, якія я чула аб будынках, якія былі паглынуты мазутам, якія цудоўным образам павяртались глубін потым. Яны выглядалі як быццам новенькія. Ну, або ў тым же стане, у якім яны былі да гэтага. Гэта вельмі інтрыгуе, не думаеш? Тое, што мазут — гэта брама ў мінулае, якое ён паглынуў. Магчыма, мы зможам маніпуляваць ім, каб ён нам павяртаў усё, што ён да гэтага з'еў. Або яна. Тут таксама гаварыць, што яго кур'ер, калі патрапіў на тэрыторыю BT, пабачыў, што мазут пачаў прям з зямлі сачыцца, і камяні, і будынкі з мазута пачалі вылазіць. Ну так, мы гэта бачылі, калі з босамі змагаліся. Вар'яцкі гучыць, так не думаеш? Арген-энергія. Якая арген-энергія? Прабач, ужо позна, я, мабыць, нічога не соображаю. Палеантолог. Аманіт з папавінай і масавае выміранне. Той аманіт, якога ты мне прывёз, я не памятаю дум. Я гуляла вельмі даўно ў ребут, і ўсё. Опа. Угу. А может дом? Якой дом? У меня уже есть 3, або нават больш, чым 3. У меня есть уже много гулян на будучыню, на якую я хочу пройсці, які я хочу пройсці. У меня ўвогуле вялікі бэклог, насамрэч. Ён вельмі вялікі. Ну що, ти хочеш, каб я перепрайшла?
першы Doom. Ну, не першы, а ремейк Doom. Якой 16-го года. Дзякуючы бомбы з антыматэрыі мы можам прыцягваць нашы раскопкі. Нейкім чынам гэты аманіт, якому ты нам прывёл, павязан са стрэндынгам, з яго сутнасцю на Nightmare. А я зараз, дарэчы, Death Stranding на найвышэйшай складанасці праходжу. Doom на Nightmare? Не, дзякую. Не. Павінна гэта не прадукт эвалюцыі, но магчыма результаты генетычных фактараў, якія паскараюць само выміранне. Магчыма, гэта проста моя тэорыя, но тады ёсць пытанне. Што з нашымі папавінамі? Гэта проста паказчык нашай самадэструктыўнасці. Калі так, можам ли мы яшчэ змяніць наш шлях? Зараз адказаў няма. Магчыма, павінна гэта проста рэпрэзентацыя сувязі паміж жыццём і смерцю, небяспечныя, патэнцыяльныя, фатальныя адносіны. Ну, як большасць сувязяў, якія вы пабудавалі, патэнцыяльна гэта і, мабыць, і добрая рэч. Так як за все ваши дасягненні і прадукты нашага калектыўнага дзеяння, фундаментальная праўда, якая залішыцца забытай многімі, калі бы ты нас не аб'яднаў зараз. Ну, дзякуй, Сэм. Працягвай таксама. Ну, он такой, я сам иду. Доставляйте с Богом все, ёлах. Это твое ратаванне свету, гэта лайно. Страшно вырубай. Я тут кое-што пабачу, Сэм. Пачытай, калі будзе хвілінка. Я годамі даследаваў Death Stranding, но не Хартман. Усё, што ён робіць, гэта падарожнічае па пляжу ў пошуках сваёй памерлай сям'і. Яму пофіг, што здарыцца з людзьмі. Ён сам мне так сказаў. Якой мудак, падумаў я. Весь гэты талант, і ён проста выкарыстоўвае яго дзеля сваёй мэты. А цяпер я разумею, што я быў непраў. Пасля ўсяго, напрыканцы ўсяго, ён не падобны на іншых людзей. Ніхто з нас не жыве ў цыкле па 24 хвіліны. І ніхто з нас заўсёды не марыць аб знішчэнні. Магчыма, ставіць сябе наперад всяго, гэта адзіны шлях, па якому ён змог прайсці, каб справіцца з гэтым лайном. Рабіць все гэтыя рэчы, каб выратаваць чалавеческую расу, выратаваць свет. Гэта все... Гэта проста добрая назва жудаснага канцэпта.
Памятаеш, калі людзі забівалі за свае гэтыя за свае племёна, нават за свае краіны, гэта адно і тое ж. Не магу паверыць, што я павінен быў захварэць хіральнай хваробай, каб гэта пабачыць. Маці фатографкі. Яна ідзе па крокам бацькі. Даражэнькі Сэм, ты зрабіў столькі для маёй сям'і, больш, чым ты нават ведаеш. Гэта велізарны камфорт ведаць, што мой муж не памёр проста так. І зараз я бачу, што яго праца была так важна. А моя дачка хоча зрабіць нават больш. Яна гаворыць, што яна пойдзе даследаваць далей. Я ёй і ганарусь, но сама думка, што яна будзе зноў у небяспеке, ну, давай просто скажу, што у меня канфліктна. Я сябе адчуваю ад гэтага, но я адчуваю, што чалавек як ты можа назваць мяне самаўлюблёнай. Прабач мяне. Апошняя рэч, якая цябе трэба, гэта гэта яшчэ распіляць мае хваляванні. Будзь абережен там, чуеш? Чуем. Ладно, не все. Гэту адну прачытаем уже заўтра. Або паслязаўтра, я не ведаю. Я не ведаю. Yes, still there. Шо? Это просто подказки. Як гуляць гульню, як крочыць. Вось гэтае вось всё. А на сёння, ой, праз 10 хвілін, ну я уже не буду тут сидзець, но было б 7 гадзін стрыму, капец. Мне трэба спыняцца раней. Гэта дрэнна. Вы каб рухацца наперад, так. Так, ну шо? О! Зорачка стрыміць. Всё, ідзіце да яе, калі ласачка. Спейс, каб прыгаць. Угу. Толькі я на геймпадзіке. У меня няма спейса, но сэнс такой. Ладненько, все. Дзякуй всем за прагляд. За то, что были со мной, або будете глядеть на ютубе. Привет ютубу. Все, давайте. До наступной серии. Па-па.